На бой за шансы, за волю народу славного своего. Браты терпели мы до боли, напоимся до одного. Ім'я і силу белоруса нехай почує й побачить той, хто сміє нам нести примуси і перше виключа набої. Брати до щастя ми підходим, хай гремить ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. На бой за щастя і за волю народу славного своего. Браты терпели мы до боли, напоимся до одного. Браты терпели мы до боли, напоимся до одного. Брати до щастя ми підходим, хай гремить ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. На бой за щастя і за волю народу славного своего. Брати терпели ми до боли, напоимся до одного. Меня і силу белоруса нехай почує й побачить той, хто сміє нам нести примуси і перше виключа набої. Брати до щастя ми підходим, хай гремить ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. На бой за щастя і за волю народу славного своего. Брати терпели ми до боли, напоимся до одного. Браты терпели мы до боли, напоимся до одного. Брати до щастя ми підходим, хай гремить ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. Добре. Вітаю, шановне маргінерство. Пішыце, калі хтосьці ў чаце прыбяры надпіс. Добра. Ну, здаецца, на стрыме гук ёсць. Прынамсі, у мяне ўсё працуе. Супер. Так. У мяне няма асабліва ніякіх тэмаў, я нічога не рыхтаваў. І, здаецца, нічога цікавага, важнага, бударажышчага на гэтым тыдні не адбылося. Я вось толькі хацеў выказаць сваё незадавальненне і проста сваю ярасць супраць людзей, якія прыходзяць у каментарыі ў 24-м годзе і пачынаюць прасіць, каб да іх у інтэрнэце незнаёмыя людзі да іх звярталіся на вы, каб шанавалі іх узрост, каб не пісалі ім у тыпу нейкіх парадаў там штосьці паглядзець. Вось прыходзяць дзяды, блядь, пердуны ў каментары 40гадовыя, пачынаюць выёбвацца на канале з назвай Маргінез. Я лічу, што гэта асаблівы склад розуму. Вось трэба шмат гадоў пражыць, каб да такога дайсці.
Так охуенно повоевал с ментовскими ботами. Деду за победу. Здорово. Дык наколькі я ведаю, кандыдатаў пакуль што няма. Ну я пра гэта не чуў. Я ведаю, што ад канфедэрацыі будзе Манзан удзельнічаць у выбарах. Адпіс я не бачыў кандыдата і ад платформы таксама. То бок я не ведаю. Зараз. Так, цябе не чутно. Ну пакуль цябе не чутна, гэта значыць, што як бы узровень дыскусіі на стрыме стрым наладаў спадары і спадарыні. Так. На стрыме мяне таксама чутна. Цябе не. Всё, агентуры абрубілі інтэрнэт. Я не ведаю, хай справаздачу дадуць у чаце. Ну гэта ў ОБСе нешта. Я не ведаю. Для гледачоў я пакуль што знаходжуся ў ролі літаральна такой стрымершы жанчыны, якой яе папік дапамагае вывесці эфір на экран. Мабыць, трэба проста канфу перападняць. Всё, канешне, паламаецца, але, мабыць, оно таго варта. А ў цябе не бачна там у ОБСе, што тыпу табе трэба ў наладах там паставіць, каб твая прылада была запісваючая, твой мікрафон. Так, ну я пакуль выводжуся, так што можаце пісаць свае паведамленні, пытанні. Да што распавядаць, ну мяне вось пыталі наконт кандыдатаў, зараз не ведаю, паспрабую загугліць.
Так, а зараз мяне чутно на стріме? Можеш праверыць, калі ласка? Зараз. Я просто, ну, блядь, калі нават так мяне чутно не будзе, то гэта зусім нейкі пиздец. О, так тебе чутно. Але ў мяне хутчэй за ўсё будзе рассінхрон з камерай, таму што ў мяне гук Да, я з думаю, аднога месца. насраць. Зараз я паслухаю на стріме. Так. О, так тебе чутно. Да, я думаю... Только ты тихий некий, по-моему. Так, так, я тихий. Ой, ёлки-палки. Я просто... Это великолепный... ОБС. Стрим наладив. Треба зараз я перейменую, як укоротею стрим наладив. Так. Зараз павінна быць мяне пиздец, як... Ну ладно, не пиздец. Там, типу, лезь до жолтенького доходить, але чутно мяне лепей нашмат павінна быць. Так, зараз глядзім. Так. Все, нормально мяне слухаю. Все, нормально. Добра. Охуенно. Я думаю, уже все сышлі, хто мог з гэтага стрыму. Один Так, глядач. пайшлі ў пізду. Шоу. Ну и ладно. Ну и коли ласка, ёпта. Мы тут не для вас. Мы для сябе тут собраліся, правда? Хуйнёй займацца, так. Зараз можна просто циву запустить. Я не супраць, насамрэч, я не супраць. Маглі бы тупо... Ну так, толькі там праблемкі будуць хутчэй за ўсё з выводам мяне. А, ну, так. Твой монстр не пацягне адразу і Discord, і цыву нормально. А у мяне просто беларускі ноутбук, як бы, вось гэты новы. Горизонт. Вышэйшая тэхналогія, так. Зразумела. Падтрымліваеш наших зуброў. Так, і хуй яшчэ. Ладно. Падтрымліваю. Пра польскіх кандыдатаў я нічога не ведаю, але я... Да іх няма, просто я зараз загугліў, нічога няма. 2 чалавека, здаецца, абвясціла ўжо, што тыпу будуць удзельнічаць у прэзідэнцкай гонкі, вось, а больше я ніхера не ведаю. Такія справы. Ну я магу так распавесці агулам, як бы, Давай. што будзе адбывацца на гэтых выбарах. Ёсць 2 галоўныя партыі ў Польшчы, як я ўжо казаў, што гэта ПіС, Право і справядлівасць, вельмі добрая назва, і платформа грамадзянская. Вось. Гэта такія 2 найвялікшыя партыі, нешта падобнае, як у ЗША там ёсць дэмакраты-рэспубліканцы. Тут нешта падобнае не зусім так, таму што ёсць розныя меншыя партыі, якія таксама займаюць свае месцы ў парламенце, альбо у нейкіх мясцовых урадах, там сойміках гэтых ці мэрах. На пасадах мэраў часта знаходзяцца людзі там беспартыйныя альбо з іншых партыяў. Але галоўнае супрацьстаянне на прэзідэнцкіх выбарах хутчэй за ўсё будзе паміж ПіС і грамадзянскай платформай. Вось. І наколькі я ведаю, ніводная з гэтых партыяў пакуль што не абвясціла сваіх кандыдатаў, але абвясціла кандыдатуру канфедэрацыя. Гэта партыя, якая будзе змагацца за 3-е месца, хутчэй за ўсё. Вось і там такі Мэнзен, лідар адной з частак гэтай канфедэрацыі, таму што канфедэрацыя гэта партыя партый. Таму гэта аб'яднанне партыяў з рознымі лідарамі, з рознымі праграмамі. Так, партыя партыяў. І гэта аб'яднанне, якое складаецца з груповак, якія часта паміж сабой там маюць супярэчнасці пэўныя, але аб'ядноўваюцца яны ўсе разам у тым, што яны за Расію, як бы. Ось такая ахуенная праграма. Гол! Вось. Нашыя сланы. Але гэта толькі за 3-е месца яны могуць пазмагацца, хутчэй за ўсё нейкі Мэнзен прэзідэнтам не будзе, таму што ў іх на парламенцкіх выбарах вынікі былі там
каля 10%. Ёсць такія чуткі, што кандыдатам ад грамадзянскай платформы будзе хутчэй за ўсё Часкоўскі. Гэта такі мэр Варшавы. Што такое? Гэта стрым твой подрубіўся выпадкова, карацей. Окей. Ты так просто з жахам паглядзеў на мяне. Да, Вось, карацей, так, будзе Часкоўскі хутчэй за ўсё кандыдатам ад грамадзянскай платформы, і гэта просто такі прагрэсівіст, левачок класычны. Ну, то бок, хто яшчэ можа быць прэзідэнтам сталіцы еўрапейскай, нават у Польшчы? Ну, я лічу, што Польша недастаткова інклюзіўна як бы падыходзіць да сваіх выбараў. Я лічу, што мэрам Варшавы павінен быць гей, негр і спешал. Ой, асуджаю сабе чорны, гей і спешал, так бы мовіць, персон з асаблівасцямі развіцця. Вось тады гэта будзе... Ну, гэта блізка, насамрэч, гэта блізка. Ты не заракайся, таму што блэкфейс ніхто не скасоўваў яшчэ. Вось, але калі сур'ёзна, вось ёсць яшчэ іншы кандыдат, пра якога таксама кажуць, гэта Сікорскі, гэта міністр замежных справаў. Насамрэч, з майго пункту гледжання, адзіны чалавек з платформы, які валодае хоць нейкай базаванасцю. Вось, наколькі ведаю, не быў заўважаны у супрацы з Расіяй, там ці з немцамі. І мінулыя яго выказванні, напрыклад, пра тую ж Расію, яны досыць такія грунтоўныя. Але, хутчэй за ўсё, не будзе кандыдатам, таму што Часкоўскі, ён такі, гэта такі сярод селебрыты грамадзянскай платформы, ён самы папулярны. Ну, сярод такой прагрэсіўнай моладзі таксама. Дык што ён абяцае гэтыя? Ну, пакуль што нічога не абяцае, таму што ён не кандыдат нават. Ён нават не кандыдат, ён нічога не абяцае пакуль што. Так, капітан правільна піша, што, дарэчы, раней Сікорскі быў у пісе, так што ён такая фігура... Не, ну, якая дупа, ён насамрэч міністр, ён зараз валодае хутчэй за ўсё уладай, якой ніколі не валодаў у сваім жыцці. Ну, прынамсі на тэрыторыі Польшчы. Я ведаю, ніколі як бы не бываўшы ў вашых гэтых Польшах, але просто мяне насмешыла фраза Сікорскі быў у пісе. Так, быў у пісе, так, цяпер у дупе. Ну, я не ведаю, ладно. У нас у Грузіі таксама будуць хутка выбары прэзідэнцкія, але хто там кандыдат, я вам таксама нічога не скажу, таму што ўжо ўсім пасраць стала неяк. Як парламент абралі, там 50% у грузінскай мары, так усе і забілі. Там у Тбілісі збіраюцца па 3000 чалавек, якім апазіцыя кажа, ось там тыпу а калі выходзіла там некалькі сотен тысяч, ім сказалі, ну все, пастаялі, разыходзімся. Ну, карацей, расіянскія вось гэтыя тэмы з ахуітельнай апазіцыі, яны працуюць ва ўсіх постсавецкіх краінах паходу. Ось, і Грузія не выключэнне, дзе людзей сагналі, а потым такі, ну все, вы, як казаў Макс Корж, вы там показалі сябе, малайчыны, а цяпер давайте па дамам, не відосы ў нас здымалі на некалькі гадоў наперад. Так, ну, карацей, Грузія пайшла па сцэнару Макса Коржа, так бы мовіць. Ну, насамрэч, тут яшчэ ёсць такі момант, што, ну, прынцыпе, любая парламенцкая рэспубліка — гэта трэш. То бок гэта проста парушэнне падзелу ўлады. Калі ў вас заканадаўчая ўлада абвяшчае выканаўчую, гэта парушэнне проста. Атрымліваецца, што ў вас галіна ўлады проста адна вызначае другую, прычым робіць гэта пастаянна. У адрозненні, напрыклад, ад прэзідэнцкай сістэмы ў ЗША, дзе прэзідэнт — гэта выканаўчая ўлада, ён яе арганізоўвае,
Вось ёсць заканадаўчая ўлада, якая існуе асобна. Вядома, яны ўплываюць там адна на адную, але яны існуюць у кампрамісе, адно не вызначае другое. Ёсць суд, які там суддзі прызначаюцца проста да канца жыцця і заебумба. Вось, а ў такіх краінах заўсёды можна неяк маніпуляваць. Это атрымліваецца дзве галіны толькі ўлада ёсць, тыпу заканадаўча-выканаўчая і судовая. Ну, у нас тут вось на адным з участкаў адзін суд адмяніў результаты выбараў, а потым проста у апеляцыйным судзе зноў прызналі іх, тыпу, што нармальныя. Таму тут, як так бы мовіць, суды таксама ў правільных руках знаходзяцца. Так, ну, я думаю, там такая рыторыка, хутчэй за ўсё, была, што вы уже победили, давайте, пиздуйте по хатах. Ну, я ведаю толькі, што яна была не пра перамаглі, яна была проста, тыпу, што вось, мы сёння сабраліся, патусілі, карацей, трэба разыходзіцца, а потым трэба кожны дзень збірацца. Ну, то бок, Кожную нядзелю. нічога не нагадвае, проста. Мы будем збірацца кожны дзень пасля працы. Так, вось папрацавалі, а цяпер на адпачыначак, тыпу, фізічныя гэтыя практыкаванні. Так. Падстаў дупу мусару. Нормально, гэта такая, гэта, ведаеш, прафілактыка нетрымання мачы. Ну, Ты практыкуеш якім сэнсе, свае мускулы, вось гэтыя тазу. Ну ты ж ведаеш, як бы, што нетрыманне мачы, яно ад гэтага залежыць, таму што мачавы пузыр, ён там знаходзіцца на гэтых мышцах, і ад таго, у якім стане знаходзяцца мышцы, вось, залежыць, наколькі часта ты будзеш ссацца ў старасці. Капітан піша з Магарашвілі. Ну, улічваючы, што у кіраўніка і уладара, па сутнасці, проста уладара партыі грузінская мара прозвішча Іванішвілі, то я б не здзівіўся, калі у нейкай партыі Ліло там кіраўнік гэта нейкі з Магарашвілі. З Магарашвілі гэта кіраўнік грузінскай дыяспоры беларускай. Не, кіраўнік беларускай дыяспоры. Хаця, ну тут у нас няма вось такой арганізацыі беларуская дыяспора. Ёсць беларуская дыяспора Аджарыі. Вось як арганізацыя, у ёй кіраўнік іншы. Нават беларускую арганізацыю аджарылі. Так, ну проста Пасля Аджарыя гэтых гэта ж выбараў. аўтаномія, і тут, в прынцыпе, у грузінаў такая, як гэта сказаць, ну, стаўленне да ўсяго, што, тыпу, да похуй, што там у Тбілісі, тыпу, калі што, нас Турэччына да сябе забярэ. Ну, я бачу сёння, як Таму што- выглядае Тбілісі, і я б быў зусім не супраць, калі б мяне Турцыя з такога Тбілісі забрала. Ну, мне Тбілісі таксама не спадабаўся зусім. І, ў прынцыпе, батумскім, хто вось у Батуме жыве, нікому Тбілісі не падабаецца. Таму што нават калі забыцца тое вось гэты знешні выгляд, вось проста зачыніць вочы, там няма чым дыхаць, там увесь час, блядь, смог люты. І там днём улетку жарка, а ўзімку увесь час халодна, а ноччу і ўлетку халодна. Як называецца беларускі грузінскі пратэст? Стаім разам. Окей. Я б назваў па-іншаму «Сядзім разам» Ну, на тут- бутэльцы. Не, у Грузіі не тое, каб вельмі шмат хто сядзіць за гэта. Дарэчы, у вас не было масавых арыштаў? Прям масавых не было. Былі, вось у Грузіі прынята звычайна проста ебошыць сваіх палітычных апанентаў фізічна. Вось як Александр Горовіч База, у што тут пачатку сказаць? сваёй у пачатку сваіх вось гэтых так бы 30 год вось разбіраўся з неўгоднымі. Тут таксама спачатку,
Ну як спачатку? Карацей, тут так прынята, так скажам. Вось. І Міша Саакашвілі таксама гэтым займаўся. Вось. Можете пачытаць артыкул на Вікіпедыі, калі цікава, пра тое, як ён абраўся увогуле, каб разумець, у прынцыпе, як тут працуюць выбары. Такія справы. Так, читайте Википедию. Только я вам раю это рабіць не на расійскай мове. Потому что на расійскай Википедии это просто своя візія ўсёй гісторыі. Там до сей поры артыкул про Беларусь называется Белоруссия. И гэта немагчыма змяніць. Там кансенсус такі ёсць, што гэта адзіная правільная назва. Расейцы просто звышлюдзі, як бы трэба разумець. Не, ну правильно. Не, ну насамрэч похуй, як бы. Просто важно гэта ведаць. Это то же самое, як, напрыклад, читаешь там ангельскую Википедию и ну прям про гісторыю беларускую ўзнікае там гэты Міндаўгас, Каліноўскас і гэтак далей. Гэта просто скапіявана з літовіцкай Википедыі, там з літовіцкіх крыніцаў. Досыць забаўна. А яшчэ калі чытаеш ангельскамоўную Вікіпедыю пра любыя пытанні такія супярэчлівыя в плане правасці левасці, то як бы таксама пачынаецца нацысты, фашысты, ультраправыя, місгендерінг там і ўсё такое. Ну гэта паказвае ўзровень дыскурсу ўвогуле гэтага падзелу на левы правы у сучасным свеце. Так. Ладно. Гледачы, задавайце свае пытаннічкі. Гледачы Капітан. ў выглядзе капітана. Так, Вот. капітан, задавай свае пытанні. Пішы, як там? Капітан піша, прапаную пераназваць артыкул пра Расею, бліну-лапатнае, скотоўблюднае, нефтедаравое пенебабве. Ну, слухай. Ну, можаш внесці гэта прапанову на беларускай Вікіпедыі, магчыма. Так, на Тарашкевіцкай трэба. Блін, карацей, нам трэба нейкі кантакт з беларускай Вікіпедыяй, каб любую хуйню, якую мы туды прапануем, яе вносілі. Так, безумоўна, гэта так і працуе. Рандомныя стрымеры на 2 гледачы зараз будуць вызначаць Галоўнае назвы артыкулу. знаёмства. Галоўнае гэта знаёмства, то бок неважна хто ты, колькі ў цябе гледачоў. Галоўнае, што ты знаёмы з рэдактарам Вікіпедыі нейкім тыпу адмінам і ўсё. Цябе ўсё у ажуры тады. Гэтым жа сэнс. Ой, дарэчы, у Беларусі ж таксама хутка выбары. Ой, нейкі прям выбарны перыяд, так бы мовіць. Так. Я вось сяджу, думаю, на каго паставіць лепей за ўсё. Блін, ну не ведаю, шчыра кажучы. А якія Мне вось каэфы ў гэтых уставачнікаў, Вова? Ну я не ведаю. Я такі новічок пакуль што ў гэтым. У мяне вось ёсць біткоінаў дохуя. Я біткоінавы мільярдэр. Я хачу паставіць іх на кандыдата ў Беларусі. Але вось я пакуль што стрымаюся, таму што заўсёды нешта можа пайсці не так, правильно? Ну не, мне здаецца, ўсё ж такі пераможа Канапацкая. Я думаю, беларусы вось у адрозненне ад амерыканцаў, яны гатовыя абраць жанчыну, а амерыканцы проста, як сказала адна жанчынка ў твітары, яны проста ненавідзяць больш, чым што? Нешта я забыўся. Карацей, жанчын больш за ўсё ненавідзяць. Мезагіны просто. Ось. І ну, як бы, і гэта і жанчыны самі сябе ненавідзяць, і мужчыны, ўсе. Ось. Таму такія справы. Не абралі жанчыну. Але я думаю, у Беларусі абяруць. Беларусы, ось, адрозненне ад гэтых тупых амерыканцаў. Уже абралі, ты што, у нас жа прэзідэнтка. Ну, гай, гэта Пажыццёвая нават. Гэта
Гайдукевич стане прэзідэнтам. Ён не баіцца свайго цела. Ну, не ведаю. Мне здаецца, гэта нейкая вось як гэта называецца? Зноў мізагінія, таму што ну колькі ў нас ужо мужчын прэзідэнтаў было? Александр Егорович Лукашенко, Александр Егорович Лукашенко, Александр Егорович Лукашенко, Александр Егорович Лукашенко, Александр Егорович Лукашенко. Вось і нахуя нам яшчэ адзін мужик прэзідэнт? Я лічу, што беларусы вось яны пажылі з гэтымі мужикамі, і трэба ўжо як бы абіраць канапацкую. Вось. Гэта моя такая думка. Я думаю, большасць беларусаў яны са мной пагадзяцца. Што Ну правильно, Лукашенко мы гэта ж такі прагрэсіўная патрыархальны краіна, фашысцкі дыктатар. Ось, мы прагрэсіўная краіна, і хопіць нам цярпець гэты фашызм. Ось, ультраправага дыктатара хопіць нам цярпець. Так, я лічу, трэба ўжо перастаць падтрымліваць гэтых правых папулістаў, такіх як Лукашенко, Трамп, Гітлер. Вось вы ўжо задзяўбалі, колькі можна. Одно і тое ж. Ну так, все правильно. Волан-де-Морт, блин, ну что вы книжек не читаете? Все правильно сказал. Вось Лукашенко, ён як бы мізагін, ён таму прызначае на ўсе важнейшыя пасады жанчынаў, каб яны не імкнуліся стаць прэзідэнткамі. Такая ў яго матывацыя. Ёсць такое. Я думаю, так усё і ёсць. Дарэчы, усе, хто чуў у пачатку музыку, подписывайтеся на канал Наш Хлопчык. Там будуць выходзіць іншыя хіты нашых нейратворцаў, якія вы маглі пачуць на мінулых стрымах. Вось. Такая реклама на аднаго капітана. Капітан, подписывайся. Я думаю, ён уже подпісаўся і пераслухаў. Ён акурат гэты чэлік з мему, які я заліў перад стрымам. Ось. Ён піша яшчэ, што УДС яшчэ закінуць пасылку на стрым. Блин, я ўжо кідаў. І не тое, каб вельмі шмат людзей сядзіць у ДС. Ну так. Ну, а вось хтосьці падцягнецца. Ось ён піша. Вось акурат яшчэ абавязкова нужна аналогію з Гаррі Поттером. Ну вось. Ужо зроблена. Так. Наш слон. Так, Гаррі Поттер і наш слон. Волан-де-Морт наш слон, я лічу. Не, я не згодны. Гэта фашыст. Не, гэта наш слон. Ён развязаў Наш слон гэта Гаррі Поттер. у Хогвартсе. Ён цярпеў за нас. Ну вось глядзі, Гаррі Поттер цярпеў за Дамблдор нас. гэта прадстаўнік вось гэтай ЛГБТ разлагаючай прапаганды. Гамасек. Волан-де-Морт гэта хто? Гэта наш базіраваны шлёпа-гігачат, наш слон, які развязаў СВО у Хогвартсе, каб адтуда выпіздзіць гэтага Дамблдора і прочых вось гэтых дырмболдараў. Вось. Я лічу, што ён за традыцыйныя цэны, каштоўнасці, за белую расу, таму што, ну, паглядзі, ён самы белы сярод усіх персанажаў увогуле Гаррі Поттер. Як ён можа быць за нешта іншае? Гэта наш сланяр. Ну, ён увогуле скін, ён жа лысы. Ну, так, гэта яшчэ і околафутбольшчык нейкі, блин, ну... То бок не, вось мне недавно тлумачылі розніцу. Насамрэч скіны гэта, ну, гэта не нацыкі, нацыкі гэта боны. Вось трэба размяжоўваць. Ну, околафутбольшчыкі не абавязкова як бы увогуле нацыкі ці нехта такія. Околафутбольшчыкі гэта людзі, якія проста ходзяць піздзяцца. Не, я кажу менавіта пра субкультуру вось гэтую. Вось Волан-де-Морт, ён быў бонам. Ну, мабыць, ён там яшчэ хварэў за нейкую каманду футбольную таксама. За квідзіч каманду. Выбачаюсь. Ну,
Ну так, у першай часткі, калі ты памятаеш, так, стоп, гэта Волан-де-Морт. Мне здаецца, Волан-де-Морт, ён жа падсіраў Гаррі Поттеру, ён за іншую каманду, так бы мовіць, граў. Таму што, ну, як бы, Гаррі грае за каманду Дамблдора, то бок за гэтых усіх ЛГБТ-персон, а наш слон граў за базіраваны Слізерин ці што там, я не ведаю. Як ён там называецца? Якія там яшчэ факультэты былі? Самае жахлівае, што мы абодва ведаем лор Гаррі Поттера. Ну, я глядзеў у дзяцінстве, так. А Гаррі фільмы, Поттер то і бок ты тайны не чытаў варшавскіх кніжкі. ультарсаў. Што, кніжкі я не чытаў. Нахуй мне гэта гаўно не Ну трэба. правильно, кніжкі ў прынцыпе не трэба чытаць. Згодны. Нахуя? Я вось ніколі не чытаў кніжкі. Я і чытаць не ўмею. Я нагадываю, что вы знаходзіцеся на інтэлектуальным канале Маргінез, дзе мы задаліся мэтай падвышаць узровень дыскусіі ва ўсходняй Еўропе. Гаррі Поттер і тайны варшавскіх ультарсаў, Слізерин белы, чысты Хогвартс. А ёсць жа гэтыя палітычныя каардынаты Гаррі Поттера, там і розныя факультэты разбітыя. Слава Морту не маглу, блядь, я не ведаю. Ну, типу, слава роду не уроду. Таму не ведаю. Слізерин і белая раса, гэта мы так ведаем. Все правильно. Так, мне тут написали. Вось, а Хагрид гэта Кадыров, калі што. Написали нешта смешнае ці? Чаму гэта Кадыров? Ну, ён барадаты і наколькі я памятаю, яго ніхто не мог звольніць. Ну, магчыма. А вось хто, як бы тады, вось гэтыя ўсе жывёлы Кадырова? Каго? І сына ў Хагрыда не было. Ну, слухай, я мог бы сказаць, хто гэтыя ўсе жывёлы. Не, ну вось, глядзі, у Кадырова ёсць сын Адам, вельмі важная персона. Міцкевіч, так. Так, дык вось, хто сын Хагрыда? Мне здаецца, яго не было. Капітан піша, ніколі не пытайце Хагрыда, што ён рабіў са сваім гіпагрыфам. Наколькі я памятаю, ён яго зарэзаў. Вось. Не. Там складаная гісторыя з вандроўкамі ў часе, так што... Гэта інтэлектуальная кніга для людзей з IQ вышэй 83. Я ўжо дрэнна памятаю, таму што я апошні раз глядзеў Гаррі Поттера, калі мне было год 13. Вось, і у мяне маці ўвогуле набывала апошнюю частку, перад апошнюю частку на дыске, гэтым пірацкам DVD-дыске, я тады жыў у пасёлке. Вось, і там быў не проста, тыпу, вось, пірацкі нейкі запіс, там быў пірацкі запіс, экранкі проста ў кінатэатры, дзе ўсе пердзелі, кашлялі. А гэта нам знаёма таксама. Вось, і гэта быў апошні раз, калі я глядзеў Гаррі Поттера. Я вось не паглядзеў Дары смерці першы і другі, я не ведаю, чым усё скончылася, я вам шчыра кажу абсалютна. О, ты самае цікавае прапусціў. Вось эту смакатку хрысціянскую. Я толькі ведаю з мемаў пра Навальнага, што там Гаррі Поттер уваскрос. Вось. І, як бы... гэта ахуенна, я лічу, гэта геніальна. То бок Гаррі Поттер гэта... Там трапіў у рай спачатку, там яго Дамблдор спусціў на зямлю. Дамблдор гэта такі Хрыстос. То бок Гаррі гэта Хрыстос, а Дамблдор гэта такі. У Гаррі Поттеры бог гей? Нормально. Ну, наконт таго, што ён гей, у самых фільмах ці кніжках нічога няма. Гэта проста гэтая... аўтарка спізданула, як я, Роулінг. Дык Роулінг спізданула, і сам актор жа гей таксама. Ну, гэта не важна. Гей ён ці не. У рэальным жыцці. Я думаю, яго абралі спецыяльна, тыпу, каб быў гей. Так.
У Варшаве яго абралі спецыяльна. Вось бачыце гэты рэсентымент каракаўскіх да варшаўскіх? Да, у Адразу нас прэзідэнт, гэта, карацей, мэр, і он таксама з платформы, так што... Ён таксама Я вось увесь мінулы год ездзіў на аўтобусе міма надпісу інціфада да перамогі. Вось. Толькі ў гэтым годзе яе замазалі. Ён сам замазаў? Хто ён? Мэр. Да, хутчэй за ўсё не. Не, у прынцыпе, у Польшы ўсім похуй на надпісы. Хутчэй за ўсё там проста жыхары гэтага дому, на якім гэта было напісана, выйшлі і нешта там А ў Польшы ёсць зафарбавалі. закон, па якому мяне набутэліць, калі я там буду хадзіць са свастоном ці з чымсьці такім? Залежыць ад свастону. У сэнсе? Таму што тут літаральна на інтэрнэт-крамах прадаюцца свастоны усялякія, якія з'яўляліся часткай сімваляў там, тыпу некаторых там польскіх ці іншых атрадаў. Ну там літаральна можа быць свастон на іх. Забараняецца менавіта вось гэтая нямецкая фашысцкая сімволіка. А сам па сабе свастон, наколькі я ведаю, ён не забаронены. А вось серп і молат так, гэта, наколькі я ведаю, нават і прадаваць нельга. Хаця насамрэч гэта ўсё так працуе праз дупу, таму што існуе камуністычная партыя Польшчы, якая выкарыстоўвае гэтую сімволіку, і ім нічога з гэтага няма. Былі нейкія спробы іх забараніць, нічым яны не скончыліся канструктыўным. А зігаваць можна? Таксама не факт, таму што я бачу адзін кейс, калі у Любліне, здаецца, ці ў Беластоку, па-мойму, у Беластоку, так, быў затрыманы чалавечак, па-мойму, на 2 гады. Але ён не сядзеў, наколькі я памятаю, ён там нейкія працы выконваў, нешта такое. Вось, ну гэта адзін кейс, я думаю, вось на маршы незалежнасці ў Варшаве там столькі было зігамётаў за ўвесь час. Я сумняваюся, што ўсе яны сядзелі. Ну вось бачыш, адзін што- кейс, то бок ўсё ж такі быў. То бок піс гэта проста... Я не ўпэўнены, што тады піс кіраваў. Не нашыя зубры. Вось прыйдзе що там, коаліцыя абыватэльская. Не, вось прыйдзе канфедэрацыя, тады Прыйдзе Тады- канфедэрацыя, канешне. гігачат Пуцін навядзе тут парадак. Пуціна ў прэзідэнты Польшы, я лічу. Ну яны так і кажуць часамі, асабліва вось Корвін. Корвін гэта такі польскі жырык. Ён выконвае такую функцыю паўшута, А паўнейкай. Корвін гэта не той далбаёб, які тыпу крычыць, ну гэтым, у пілоткі такой тыпу сидзіць і там і мама твоя курва была і там... Не, гэта не ён, гэта не ён. Ладно, я просто не разбіраюся. Корвін, ён таксама стары дзед, пердзед, ён ужо там у польскай палітыцы ад самых 80-х гадоў. І вось калі ты паспрабуеш знайсці фоткі ягоныя ў маладосці, ты не заўважыш ніякай розніцы. Ён у маладосці выглядаў дакладна так Нарадзіўся же дзедам, сама. так бы мовіць. Ну так, ён выглядаў дакладна так же сама. То бок, калі там Зяноў Станіславович які-небудзь у маладосці выглядаў проста як альфа-сігма Edit Dark Age чат, то Корвін гэта такі. Ну зато у Корвіна там, наколькі я ведаю, каля 10 дзяцей, то бок Ну, пастараўся наш чэлі. Sigma Mail як бы нават аднога не зрабіў. Вось ёсць тэлеграм-канал памылкі Зянона Пазняка, і ў ім нічога не напісана. Я лічу, што туды трэба ўсё ж таки напісаць адну рэч, гэта тое, што Пазняк не нарадзіў аніводнага дзіцёнка. Так, А мужчына не ўзгадвае- нарадзіў дзіцяці, гэта я лічу Узгадвае- гэта памылка. А ўзгадвае нейкую там чужое. Гэта не Корвін, гэта Яблановскі. Яго реально такое прозвішча. Ну я не здзівіўся б. Я вось недавно ехаў у трамваі, і там у нейкай рэкламе было узгадана прозвішча «Я русский». Нормально. Там бок у Польшы з гэтым поўны парадак. Вось у нас у пятніцу
быў семінар па біяфізіцы, і яго вяла выкладчыца з прозвішчам Мужан. А Мужан па-польску гэта негр. А яна чорная? Ну, такая прымесь ёсць. Ну, Яна ясна. такая карычневенькая. Ну, бачыш, палякі ўсё правільна, тыпу. Прозвішча, як бы, яно карэліруе з тым, што ты бачыш перад сабой. Ну, в прынцыпе, так і ёсць. Там, тыпу, нейкі... Бачыш, ідзе нейкі завадчанін, тыпу, п'яны ў гаўно, вось там у яго там нейкае прозвішча Сінікоў, там, я не ведаю. Такое. Ну, у Любліне, наколькі я памятаю, на выбарах гэтых парламенцкіх абраўся кандыдат Маскаль. Не, ну, Адпісу, дарэчы. Маскалей у нас і так шмат вельмі, тыпу, і ў Беларусі, і паўсюль. Там... Ну, в Беларусі я не сустракаў людзей з імем Маскаль. Ну, з прозвішчам Маскаль. Я сустракаў і Маскаль, і прозвішча Маскалёва. Карацей, ну, я наадварот шмат сустракаў. Гэта, ведаеш, двойная русифікацыя, калі ў цябе было прозвішча Маскаль, а потым прыйшлі рускія такія, нешта тут не пасуе, і яшчэ ёў на канцы. Будзеш Маскалёў, блядь, каб усе дакладна ведалі, хто ты. Ну так. Вось, але мяне насамрэч здзівіла, што па ўсіх статыстыках, якія існуюць наконт імёнаў у Беларусі, самае, ну, не імёнам, а менавіта прозвішчаў, самае распаўсюджанае прозвішча гэта Іваноў. І я проста за ўсё жыццё ніводнага разу не сустрэў чалавека з прозвішчам Іваноў, акрамя аднаго выпадку, калі я вучыўся яшчэ ў першай сваёй школцы, у 17-й Віцебскай. І там у нас у клясе быў прыезджы такі з Расіі, якога звалі Іван Іваноў. То бок такі стэрэатыпны рускі, ён яшчэ выглядаў як рускі мядзведь, такі здаровы, просто пиздец. Чемодан, вокзал, Россия. Бейте, режьте русских, Ну, отрезайте. Асуджаем, гэта АРП гэта все. Дарэчы, цікава, як яго лёс склаўся. Насамрэч, калі ён не вярнуўся на сваю матушку радзіму, то ў яго магло быць усё адносна добра. Магчыма. Хаця гэта дзіўнае, канешне, рашэнне такое, вярнуцца менавіта ў Віцебск, таму што расейцы яны едуць там у Менск, а тут у Віцебск вырашылі. Ну гэта вось адзін такі прыпадак. Насамрэч, я не сустракаў мігрантаў у Беларусі нікога, акрамя туркменаў і кітайцаў. Я шмат украінцаў сустракаў, тыпу, пасля таго, як на Донбасе вайну развязалі, тыпу, у мяне у двары жыў хлопец Іслам Архестов, яго звалі. Вось, ён з Украіне быў бежанец. У Машы лепшая сяброўка, вось, тыпу, у маёй дзяўчыны. Яна ўвогуле з Марыуполя бежанка, тыпу, з маці яны збеглі. Не, шмат украінцаў сустракаў, хто ў Беларусь уцёк з Донбаса, так бы мовіць. Ну так, я лічу, самыя такія прыроджаныя па крыві ўкраінцы гэта людзі з імем Іслам. Ну, у яго бацька проста... Гэта маё любімае імя. У яго бацька проста быў гэты мусульманін, таму так. А так ён выглядаў як звычайны хлопчык. Ясненька. Не быў падобны ён на убер-маргінала. А пачакай, а татары яны што, мусульмане? Ну, зараз, мне здаецца, так. У іх там мечеці стаяць. Зразумела, што ў іх ёсць свая, тыпу, як гэта штука называецца, тэнгріанства, тыпу, як... Хаця, мабыць... Не, мне здаецца, тыпу, яны ж гэтыя... Яны ж тюркі. Так, яны тюркі.
А вось ці тэнгрыянства ў іх я не ведаю. У казахаў было тэнгрыянства, а вось, блядь, у татарху яго ведае. Гэта не ў мяне трэба пытаць. Можна загугліць, калі хочаш. Я не шару. Ясненько. Ну, карацей, татараў няма, можна сказаць ужо. Я глядзеў ролик нядаўна Сідарова, вось гэтага Смаленчука, і ён там распавядаў, у прынцыпе, як справы, у якім стане справы знаходзяцца адносна розных нацыянальных рэспублікаў у РФ. Вось там у башкіру там узровень вывучэння там роднай мовы стаіць там спусціўся там з 60% нейкіх да 4, нешта нейкія такія там адносіны былі. У татараў таксама яны раней вывучалі татарскую мову ў школах, цяпер, па-мойму, там толькі першыя 3 клясы, а далей усё па-расейску. Ну, у Чачэніі як бы ўсё наадварот, як мы ведаем. Ну, гэта і не дзіўна. Чачэнія гэта ўсё ж такі такая сталічная рэспубліка ў Расіі. Ну Туды так. ўсе на паклон ездзяць. У горад Грозны. Таму такое, не дзіўна. Дарэчы, Александр Григорьевич нядаўна разрубіў некалькі чурак прямо... О, так, гэта праўда. Гэта праўда. Александр Григорьевич, атрымліваецца, таксама наш слон, наш зубр. Ось. Але калі паглядзець на менскія універсітэты, то складаецца ўражанне, што, як бы гэта мовіць, баяре дрэнныя, карацей. Вось Александр Григорьевич рубіць чурак, а яны ўсё завозяць і завозяць, завозяць і завозяць. Вось прыходзіш на Петроўшчыну, там каля меда, там проста адныя вось гэтыя, так бы мовіць, мексіканскія салодасці сядзяць там, тыпу, на любы смак, тыпу, з Індыі, з Афрыкі, з Таджикістана, з Слухай, я дайду на Туркменістана. хвілінку, ты тут пакуль параспавядай пра салодкасці Вось. мексіканскія. Проста ўсё імі запоўнена. О, іранцы, дарэчы, ліванцы. Я вось жыў, калі вучыўся ў інтэрнаце, і ў нас быў такі выпадак, што я спускаюся на першы паверх, а там стаіць дахера людзей, тыпу з адміністрацыі інтэрната, і стаіць нейкі іранец. Вось, і на ангельскай мове наламанай спрабую патлумачыць, што калі ён выйдзе з інтэрната, то яго зарэжуць. А тыпу яму адміністрацыя кажа, у сэнсе, ты вось не ходзіш на пары, нам тут тэляць, і ён кажа, мяне зарэжуць нахуй, тыпу, свае. І, карацей, там нейкія разборкі з міліцыі былі. Ну, магчыма, яго і зарэзалі, я не ведаю. Ўсё ж такі чурас, вось гэтую мексіканскую салодасць, яе так проста не разгрызеш, і яе прыходзіцца, ну, рэзаць. Але ў такіх выпадках атрымліваецца, што яна рэжа сама сябе. Вось. Але, ну, сапраўды, калі на немізе асабліва... Вось асабліва ўвечары, калі на немізе выходзіў, і вось гэтая тэма была з тым, што Лукашенка перапраўляў мігрантаў у Польшу гіганцкімі пачкамі, там таксама проста жэсць, там усё было у гэтых салодасцях мексіканскіх, вось, якія любіць рубіць наш прэзідэнт. Таму я лічу, што вось дрэнныя баяры. Александр Григорьевич нічога не ведаў, у яго дупу прабраліся чуррос. Туды прабраўся каранавірус. Ну, як пеў мой сябар, вирусов он не видел, не нашел. Нормально. Такія справы. Недарма Белая Русь. Ой, дарэчы, я вучыўся з сынам аднаго з заснавальнікаў тады яшчэ ў той момант, у пачатку 2000-х, проста руху Белая Русь у Віцебску. Вось, а ныне партыі Белая Русь, вось, по прозвішчу Уткевіч. Цікавы, канешне, таварыш, што сын, што бацька. Павінен быў быць Уткевічоў. Уткевічкін. Вось, ну...
Годна працягваем справу прэзідэнта, рубім дровы. Так, я ўсё дзяцінства рубіў дровы для бабулі. Увесь час, вось кожнае лета, дзесьці ў жніўні прыходзілася прыязджаць некалькі дзён запар і тупа рубіць, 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 рубіць. Я там сабе ледзь нагу не адрубіў, памятаю. Тапор сасклізнуў з гэтай, чуркі саранай, і як па наге сабе заехаў. Было непрыемна. Яшчэ ў дзяцінстве мне брат мой, з якім мы, ну вось ведаеце, з мульцікаў такія піла, тыпу, якая з двух бакоў, тыпу, вы трымаецеся і піліце, вось. Ён мне, тыпу, узяў, адпусціў проста з свайго боку, мне як ляснула яна па наге, у мяне там потым такая, тыпу, татуха, не ведаю, на паўгады засталася. Цікавая. Вось. Ну, вось мне спадабалася гісторыя пра тое, што там нешта саслізнула з чуркі. Вось з той пары, паходу, ты стаўся лібертарыянцам. Так, так, так. Як Леслі Найф. Дарэчы, а вы не дамовіліся, у які дзень вы на які? Не, мы пакуль што ні пра што не дамовіліся. Мяне напружыла вось гэтая тэма з тым, што я павінен нейкі план падрыхтаваць эфіру. А я не ведаю, як гэта мне зрабіць. Ну, Так што я думаю, мы правядзем вось у Мне здаецца, гэта нормальна. наступную суботу правядзем музыкальную канфу нашу. Так, Пра якую таксама трэба будзе даць аб'яву. на наступным тыдні будзе музыкальная канфа з нашым сябрам, саунд-дызайнерам і з Славай Кмітом. Калі вы не ведаеце, хто гэта, гэта такі беларускі андэграунд-музыка. Недаўна стаў яшчэ акторам. Вось, можете паслухаць Беларусь Аутфіт. Вельмі цікавая, добрая музыка. Там ён пра Меленкевічу праходзіцца проста як станок, вось гэта. Як машына, асфальтоўкладчык прыязджаецца па ім. Гэта праўда. Вось будзе канфа музыкальная, і, магчыма, там які-небудзь Леслі Найф паглядзець і, ў прынцыпе, зразумее, як гэта можа выглядаць. Не хочацца пужаць. Ну, просто, чалавека. я не ведаю, мне здаецца, калі з такім досведам, як у Леслі, няма чаго баяцца, тыпу, яго быў мільярд. Ну, які ў яго досвед у стрымах? Вось прыйдзе ён такі на мой эфір, а тут 5 чалавек, якія не пішуць яшчэ ніхуя. Не ведаю, мне здаецца, у яго не будзе ніякіх праблемаў, асабліва на стрыме. Ну, можна яму даслаць проста прыкладна, пра што будзем размаўляць. Ну, вось можна, але у мяне пакуль што ёсць прыкладна людзі, якіх я магу запрасіць без ніякага пляну. Вось Кміт, там, Сідаравым яшчэ дамовімся. Пакуль гэтыя людзі ёсць, я Леслі Найфа адкладу. РБС 1556, прывітанне. Першы раз цябе тут бачым. Хто такія гэтыя вашы лібертарыянцы? Ну, ведаеш, калі твая ідэалогія становіцца занадта маргінальнай у пэўных колах, то ты заўсёды можаш сказаць, што хлопцы, я лібертарыянец. Вось. Вось прыкладна гэты, ну, як мы ўсе ведаем, Цісак быў лібертарыянцам. Насамрэч, ёсць два тыпы лібертарыянцы. Вось, акрамя нашага базавага каналу Маргінез, існуе такі тыпу падкаст. Называецца, я ўжо не памятаю, як называецца, там два лібертарыянцы сядзяць. І я вырашыў, ну, абмярковую тыпу апошнія навіны, я вырашыў паслухаць іхні выпуск, крайні, які яны выпусцілі. І яны там такія абмярковваюць марш незалежнасці ў Польшчы і кажуць, ну, такое свята для брытагаловых. Я думаю, блядь, пиздец вы мудакі просто. Дзень незалежнасці ў Польшчы, так, марш незалежнасці, гэта ж пра нацызм просто. То бок, існуе два тыпы лібертарыянцаў. Вось першы тып гэта тыя, хто просто хаваюць сваю ідэалогію пад такой назвай, каб іх не пасадзілі на бутэльку. А другія гэта просто такія, насамрэч, ну, рашкаванскія хуйсосы будзем называць як бы ўсё сваімі імінамі. Не абавязкова, але гэта такія вось левалібералы на максімалках. То бок за поўную свабоду усяго. Ну,
Як бы гэта называецца звычайна ліберціны, там усё такое, пра тое, што вось Да мы похуй. хацім трахаць дзяўчынак, як Мухаммед 6гадовых, чаму нам не дазваляюць. Вось. Мне здаецца, гэта галоўная вось такая камень прыткнавення ўсіх такіх лібертарыянстваў. Ну, капітан піша, гэта якія дзяцей ебуць. Усё правільна, усё правільна. Такое вызначэнне, яно, ў прынцыпе, я лічу, у пэўны момант яно стане акадэмічным. Вось. Беру Не, тэрмін я на спадзяюся, што яно калі ласка. застанецца такім, каб яго можна было выкарыстоўваць. Ну і адначасова, каб на шэкеле разводзіць гояў, распавядаць ім пра лібертарыянства, зрабіць з гэтага цэлую кар'еру. Таксама Данаце можна. на наш адзіныя там незалежныя СМІ. Ой, сука, мы зробім вам рэдакцыю там начную, корэспандэнцкі корпус, Вось. Добра паспаць, добра пажраць і добра наебаць. Вось. Гэта ўсё, што мы вось гэтая сцэнка, якую вы толькі што бачылі, яна як бы прыкладна акрэсліла ўсё, што вы ўбачыце сярод лібертарыянцаў. Вось. Звычайна лібертарыянцы гэта проста хуесосы без поглядаў, якія такія, мне складана разбірацца, што вы там, аб чым вы там дыскутуеце пра палітыку, вось я лібертарыянец і ўсё, гэтым вызначаецца мой падыход там да абортаў, да свабоды слова, да падаткаў і гэтак далей. Мы не лічым, што ўсе лібертарыянцы гэта нейкія дрэнныя людзі, мы проста апісваем агульную тэндэнцыю ў гэтым свеце на тое, што звычайна лібертарыянцамі называюцца усялякія проста цікавыя людзі, так скажам. Special people. Вось. Такія справы. Ну так, такі парасонны тэрмін, пад які падпадае вельмі шмат групаў. Так. Менавіта я проста кажу пра тое, што назваць сябе лібертарыянцам гэта пердануць у лужу. Тое ж самае па сэнсе. Але любы дрэнны чалавек лібертарыянец? Не, вядома, не. Ёсць жа такія камуністы. Ёсць там... Ну, вось як бы якіх мы дрэнных людзей у гэтым свеце ведаем? Волан-де-Морт. Гітлер, Волан-де-Морт, Трамп, Лукашенко, Пазняк, Путін, Пазняк, ну і ўсё, больш дрэнных людзей няма. Ці з'яўляюцца ўсе яны лібертарыянцамі? Ну, экспліцытна не. Але, Путін, я лічу, лібертарыянец. Давайте паглядзім, тыпу. Мой бацька. Хто з іх? Ці ўсе разам? Ну, твой бацька я не ведаю. Я з ім не знаёмы. Калі ён дрэнны чалавек, то, магчыма, ён Волан-де-Морт, ці Путін, ці хтосьці яшчэ. Тыпу, з тых, каго мы пералічылі, таму што, не впісваецца ён вось у наш светапогляд. Ведаеце, вось ёсць палітычныя коордынаты такія, тыпу, на адным полюсе знаходзіцца Волан-де-Морт, Гітлер, Пазняк, Лукашенко, Путін, вось на другім Камала Харріс, Ціханаўская, Навальны, жонка Навальна, хто яшчэ? Байден, вось. Усе добрыя людзі. Я лічу, так трэба глядзець на сусвет. Вось. А астатніх як бы не існуе. Вось гэтыя архетыпы, яны ў кожным чалавеке прысутнічаюць. Тыпу, астатняга не існуе. Але, мы же як бы прыхільнікі шэрай маралі, то бок, у нас усё гэта не палітычныя коордынаты, а яны размазаны. То бок, не існуе нейкіх вось
полюс і полюс. У нас просто размазана вось гэтае зло і дабро, як мы ведаем, вось так размазана, ну, ведаеце, як па Як гаўно. падашве. Тыпу, вось у вас есть падашва, вы наступілі ў нашу шэрую мараль, так бы мовіць, і яно размазалася. Вось прыкладна так гэта выглядае у нашым розуме. Так. Уважаемые глядачы, ставьте подобайки, там подписывайтесь, все такое. Подписывайтесь таксама на канал нашего хлопчика. Там Так, вышел. подписывайтесь на канал Наш Хлопчик, где вы можете пакуль што знайсці толькі адзін трек, але хутка там з'явяцца і ўсе астатнія трекі, якія вы маглі чуць у пачатку і канцы нашых стрымаў. Хіты сапраўдных лідсвіністаў, лібертарыянцаў, я не ведаю, можете як заўгодна назваць, і яны вам падыдуць. Класіка беларускай музыкі, я б сказаў. Вось. Ну, ліцвіністы, яны ж таксама гітлераўцы ўсе. Мабыць, волан-дэ-мортаўцы ўсё ж такі. Ну, тыпу, яны ж усе хочуць захапіць Вільню. Ну, волан-дэ-морт Вільня наш. таксама хацеў захапіць Хогвартс. Разумееш, тут як бы. Волан-дэ-морт так, ну з Волан-дэ-мортам у каго заўгодна можна Я параўнаць. думаю, што Гітлер гэта проста тыпу выдумка, рэальнай істоты быў Волан-дэ-морт. Тыпу, Гітлер гэта калька, капірка з Волан-дэ-морта, тыпу. Волан-дэ-морт быў рэальна тыпу злы, а Гітлер проста тыпу быў такой адаптацыяй нямецкай. Ну, атрымліваецца, Роўлінг і геніяльная пісьменніца. Безумоўна, безумоўна. Але мы яе асуджаем за яе трансфобскія тэйкі. Яна сказала, што трансперсона не можа называцца жанчынай. Гэта што такое? Гэта ў нас Не, фашызм. можа, яна можа называцца, просто яна сказала, Гэта што фашызм. Не, ну жанчына называцца гэта можа, я жанчына. маю на ўвазе, што яна не можа быць жанчынай. Вот. ну, што мужчына не можа быць жанчынай, яна так сказала. Так. А гэта ўжо Але ну, мы з тобой разумеем, што фашызмам папахвае вось гэты жанчыны і Роўлінг. мужчыны гэта ўсё як бы прадукт ось, просто чалавечай мыслі. Насамрэч не існуе ніякіх жанчын і мужчын, і ўсе мы просто людзі. Вось. Так, чалавецтва. Гэта не канструкт, абсалютна не. Так. Ну, Усе все аднолькавыя, усе аднолькавыя. адзінства. Чыстыя лісты, так бы мовіць. Так, чыстыя лісты, вось, акрамя расейцаў, вось, з бруднай дупай. Я так лічу, яны вось не чыстыя, але таксама лісты, таму што яны будуць вісець, ну ладно. Так, мы гэта асуджаем, гэта было ўсё па РП, GTA РП, сервер, мы будзем часамі гуляцца на ім, вось. Роўлінг базанула. Ну, можна і так сказаць. Але яна не заслужыла вось пакуль што гэту тытул нашай зубрыхі, так бы мовіць. Зубрыні. Зубрыні. Ну так, мне ж нехта пісаў, што вось нельга пісаць зубрыхі, там хі, таму што гэта тыпу як жонка. Хаця хто, блядь, называе жонку там нейкага повара, паварыха, гэта ж бред просто. Вось, трэба кажуць кі і ўсё такое. Мне, дарэчы, вось з гэтымі прыколамі, блядь, незразумела, вось, а для чаго нашыя, так бы мовіць, беларускія вось гэтыя ўсе нью-суфражысткі, вось, нахера яны паддрочаць так моцна на расійскія тренды, то бок я разумею проста пісаць фемінітывы, тыпу, гэта зразумела, блядь, тыпу, у беларускай мове, окей. Нахуя, вось, падражаючы расіянам, пісаць тыпу слова, потым ніжняе падкрэсліванне, потым там ня, там кі і ўсё такое. Тыпу, у чым прыкол? Тыпу, Расія такая великолепная дзяржава, такія ахуенныя думкі як бы вносіць. Ну, блядь.
Я не ведаю. Ну ты будзеш здзіўлены, але зараз будзе ўсё больш з'яўляцца людзей, якія менавіта з такімі думкамі, што вось усё не так адназначна. Давайте Ну, гэта для вяртацца мяне ў то не ўсю гэтую дзіўна. арбіту. Гэта для мяне не дзіўна, гэта адбываецца як бы кожны раз. Прывіт адэкватным беларусам. Прывітанне. Прывітанне, Уладзіслаў. Прывітанне, Токар. Такар, мы цябе памятаем. Слова адэкватныя. Я спадзяюся, ты праз В напісаў? Так, малайчынка. Праз правільную літару В напісаў. Беларусам трэба было яшчэ Так, дадаць. ты вось беларусам неправільна адзначыў, тыпу там трэба было зетка. Таму што мы ж усе тут сланы і ўсё такое. Падражаючы расіянам, я буду бомбіць Белгарад. Што тут сказаць? Галоўнае Адабраю. падражаць расіянам, я так пішу. Галоўнае, не дамбіце Бамбас. Ой, прабачце, не бомбіце карацей, неважна. Я нешта заблытаўся. Не ведаеш, не суйся, як бы. Тут іншыя хлопчыкі, іншыя ребяты. 8 год я так не навучыўся казаць правільна, там Бамбас, Донбас, не разабраўся, прабачце. Вось. Ну вось, працягваючы вось гэтую тэму з нагаварыць ватнай хернішча. А бінарысткі будуць смешныя. Гол, гойда губамі. Вось гэта ўсё. Расія! Расія! Все, больш мне... Гэта як тая тэма з «Скажы нешта пра ўкраінскую, у мяне дэпрэсія». Вось на гэтым маё прарасейскае скончваецца. Я магу задвинуць прарасійскі тэйк. Давай. Ён заключаецца ў тым, што Масква — гэта ЛГБТ-сталіца сусвету. І мы гэта, канешне, ухваляем. Гэта вельмі добра. Вось... А масквічы гэтыя, яны нічога не разумеюць. Увялі свае там гэтыя законы, супраць ЛГБТ-персон, і іх цяпер у Амерыке ім візы даюць, каб іх не преследаваў жудасны анты-ЛГБТ рэжым Владзіміра Владзіміровича Пыніна. Вось. Але мы ухваляем ЛГБТ-сталіцу Маскву. Вось, а яшчэ мне вельмі падабаецца традыцыйны інстытут сямейны у Расіі, такі як снахачаства. Вось, я лічу, што ім трэба захоўваць такія традыцыі. Ну, дарэчы, мне чэлік тут прыязджаў, казаў, што ён гісторык. Ён казаў, што ў Расіі гэта не было так распаўсюджана, як пра гэта звычайна пішуць, але сам факт таго, што гэта тыпу было ў прынцыпе хоць неяк распаўсюджана, гэта, канешне, шмат пра што кажа. Вот. А гэта той самы гісторык, які табе распавядаў пра новае асэнсаванне нацыі? Так, гэта ён. Гэта быў ён. Я не здзіўлены. Я насамрэч таксама не здзіўлены, але ось. Мне ж трэба на кагосьці ссылацца. На Сібір можна ссылацца. Беларусі, дарэчы, лягчэй стран з пераходам, чым у Польшы. А сцы з пераходам? Ну, мы вось на хіміі разбіралі, што цыстранс номенклатура, яна ўжо не зусім правільная. Трэба карыстацца номенклатурай ЭЗ. Вось я лічу, што персоны... Прабачце. Ну, мы тут пакуль што не дайшлі да гэтага ўзроўня прагрэсіўнасці. Там пляцемся недзе ззаду, таму у нас пакуль што ЭЗ. А ты адкуль ведаеш, капітан? Пра ось транспарт. Ну, я не здзіўлены, што пра гэта напісаў менавіта капітан. Ну, потому што капітан гэта наш гэта наш пусебойкі хачат. Так. Ці знаёмы вы з чэшскім філосафам? Так, мой улюблёны філосаф.
Як гэта зараз модна казаць, хвілёзаб, вось. Не-не, ты мог бы прачытаць, гэта чытаецца як «Я смог чуструк». Вось, так што... Так пачакай, мне здаецца, гэта не чэшскі, ты нешта пераблытаў, гэта мангол. Вось, гэта азіяцкая думка, як бы. Вось, геній сапраўдны. Чэшскі там усё ж такі у яго іншае імя, калі мы пра аднаго і Мне таго ж. падабаецца такі чарнаскуры блюзмен, вядомы як Лу Капіда. Вельмі файная песня ў яго. Ён калабы рабіў з гэтым Скрымін Джей Хокінсом. Вядомы артыст. Лу Капідар. Усім раю таксама. Загугліце. Я не, як бы, не знаёмы з творчасцю, але ўхваляю вельмі моцна. Гэта вось як ведаеце, вы ніколі не чулі пра плян офісу Святланы Ціханаўскай? Загугліце плян ОСТ. Асуджаем. Вось гэта мы асуджаем. Ведоўца гэтага стрыма меў на ўвазе проста назву. Проста назву. Боку свету на Рукі нямецкай прэч ад мове. Рудзіка, нагамі хуярце. У GTA Прэстрай насамрэч ахуіцельны паблік з мемамі. Читай. Все ж таки адстрапонілі, походу. Ну, віншую. А хто пагадзіўся? Читай Я давай, там ці мне я прачытаць. там бачыў у твітары, што Ксюшенька знікла. Магчыма, гэта яна ўсё ж таки прыехала да цябе і не вытрымала, як бы, напору. Яна перыядычна знікае, таму што яна па гарах поўзае. А дзе яна жыве? У Швейцарыі. Зразумела, думаю, у якіх гарах яна поўзае? На той самай гаре Дзяржынскай 345 метраў. Ну там можна папоўзаць таксама. Калі цікавыя грыбы якія-небудзь у лесе знайсці. Вось, былі ў нас такія знаёмыя. Так. Хаця там не грыбы былі, ну ладно, не важна. Наш агульны цікавы знаёмы знайшоў не зусім не грыбы. Вось. Але пра гэта мы не будзем. І наколькі Пра выпадкова гэта мы іх знайшоў, не гэта будзем. таксама пытанне. Гітлер любіў евреев. Не веришь Гуглеру? Асуджаем. Вось. Ксюшенька знікла, таму што яна пакрыўдзіла вусы Чэліка з твітара, а яе забулілі ў адказ. Ну, Ксюшенька і мяне таксама буліла. Разам з нейкай жанчынай за 30 адзінотнай, вось. Але я не буліў яе адказ. Я вышэй за гэта. За Ксюшеньку. Хаця, калі мы б мераліся у шырыню, я думаю, яна перамагла. Ось зноў ты буліш чалавека. Ён вось сядзіць у сваім твітары, спакойна абсірае ўсіх вакол, а ты яе вось... Нават калі Так б мяне будзеш павярнулі, несправядліва. тыпу вось так, я бы ўсё роўна прыграў бы ёй. Прабачце, я сам сябе асуджаю. Вось. Так, вось мяне ў гэтай з'яве з абмеркаваннем вусоў і валасоў Чэліка здзівіла чарговы раз такая рэч, што хлопцы сядзяць, блядь, там за 20, за 30, за 40 год у твітары. Я лічу гэта хлопцы, як бы мужчыны, яны там за 50. Вось. Пачакай, ты пра Ксюшеньку зараз, я ўжо згубіў гэтую... І абмяркоўваюць пад вось гэтымі пастамі пра Ксюшеньку тое, што ну вот мужиков реально там тыпу вусы, барада, там ось валасы даўгія, гэта підарства, там усё такое. Я думаю, ці не підарства, там не прыгожа, там я думаю, ну хлопцы, слухайце, абмяркоўваць іншых мужикоў, гэта вельмі цікава. Наколькі яны прыгожыя асабліва вось. Наколькі яны прыгожыя. Гэта мы ўхваляем. Гэта скрэпна, гэта базіравана.
Гэта вось у каардынатах сучасных як бы людзей гэта на баку Дамблдора, то бок гэта дабро. Можна было б прысвяціць старым інтэрнэт-выданню савецкая Беларусія. Яна сапраўды не взяў, выдаліў свой ёптаць. Ну, окей. Што я магу Гэта сказаць? быў файл смерці, Віталік, ты прачытаў і праз 7 дзён ты памрэш. І мне трэба даслаць гэты файл тыпу усім вакол, тыпу 30 Так. людзям, каб памерці. Прывесці друга трэба. Так. Ну мне это ўжо не страшна, я памёр 2 гады таму. Ну, а я нарадзіўся дзедам, таму мне таксама. Вось. Давай, капітан, што ты там хацеў напісаць? Так дакладней напісаў і потым выдаліў. Не піша. Не піша. Не страшно. Ну, спадарства тут больше стало трошечки. Я вас закликаю ставить падабайкі. Стрым па савецкай Беларусі просім. Аж, ну, разумееш, калі б чалавек, які піша пасты на савецкай Беларусі, прытым на 2 савецкіх Беларусіях, вось, у іх бы дэбаты зрабіць, вось, 2 людзей, як бы, рэальнай савецкай Беларусі і вось гэтай западнай фальшыўкі. Сутыкненне 2 капсулаў. Так. Вось гэта было б цікава. А проста абмяркоўваць, што пішуць на савецкай Беларусі, ну, слухайце, я таксама магу пісаць, тыпу, прыдумаць. Савецкая Беларусія хуйня, просто ўжо не актуальна, гэта было яшчэ 22 годзе. Гэта як яго завуць? Вось нейкі Макс 100-500, там нейкі, я не ведаю, 15 год робіць адну і тую ж хуйню, вось, тыпу, так і тут. Яно вельмі хутка надакучвае, шчыра кажучы. Мой любімы паблік, вось з такіх па тыпу савецкай Беларусі, гэта Америка на Google мапах. Вось там вы сапраўды можете даведацца праўдзе даведацца праўду пра жыццё ў Амерыкі, такой, якая яна ёсць. Па-мойму, яшчэ больш душная хуйня, якую ўвогуле можна прыдумаць. Смяяцца беларускага інтэрнэту. Ну, мы таксама феномен беларускага інтэрнэту, але калі ты лічыш, што гэта нешта добрае, то... Калі ты лічыш, што нашыя стрымы гэта нешта добрае, то ты пиздец ёбнуты. Ратуй сваё жыццё, пакуль не позна. Пакуль не адстрапонілі, так бы мовіць. Прабачце. Вось. Всё, хопіць буліць чалавека за адзін нетрапны допіс. Ну, нам не важно, чым вы займаецеся у сябе дома. Ці ў сябе ў Твіттер. За зачыненымі ці адчыненымі дзвярмі. Нават калі гэта выкладаеце ў інтэрнэт, так. Ну, асабліва, гэта мы нават ухваляем, таму што, вы ведаеце гэты феномен, што дзяўчыны, якія выкладаюць свае відэа і здымкі на OnlyFans, яны проста самі ў ахуе, колькі грошай яны праз гэта зарабляюць. Там проста нейкія сотні тысячаў даляраў за вельмі невялікі прамежак часу, там не ведаю, за год там можна сабраць. Ну, ты разумееш, што гэта як бы адзінкі такіх дзяўчынак. Вось у мяне... ну у нас была знаёмая, магчыма, ты разумееш, пра каго я кажу, яе была паганяла Сажа. Вось. Яна ж таксама на OnlyFans выкладала свае фоткі, але зарабляла яна тыпу $600 дзесьці. Ну, $600 для Беларусі гэта ўжо вышэйшая кляса. Ну, асабліва для Віцебска. Асабліва, так. Гэта выдуманая асоба зараз, мы пра гэта РП. Калі Маргінез будзе публікаваць свае знімкі. Падпісвайцеся на Patreon, там усё будзе. Залежыць ад таго, колькі ты гатовы заплаціць. А ўвогуле, у мяне Instagram ёсць, так што падпісвайцеся там, усё бесплатна. Ён там
голенькі. Я выкладаю туды здымкі голых мазгоў. Вось. Сваіх. Ну, не сваіх, на жаль. А было б прикольна, дарэчы, взяць У так яго там паглядзець на свае ёсць мазгі, фоткі прасканаваць. ножак. Вось я ведаю, што ёсць такі тыпу моцны фетиш у інтэрнэце, тыпу, ну, фуд-фетишысты, яны прям А жорстка ты ўжо праверыў, праглядзеў усе мае старонкі. жорстка данацяць, тыпу, прям на OnlyFans, каб вось дзяўчынка менавіта ногі зняла, тыпу, як у камеру піхае, там, як слюнявіць. Вось. І мне здаецца, можна нешта такое знайсці ў відоўцы ў інстаграме, ну, мабыць, без слюнявлення, але вось там фотку ножак, я думаю, вы знойдзеце. Вось. Калі трэба больш, пішыце на Patreon, подписывайтеся, а по-любому будзе больш. Ты вядоўца нішавага каналу, якія мазгі? Гэта да мяне пытанне? Так. Ну, парэзаныя відавочна. Парэзаныя, разрэзаныя, адспіртаваныя. Пенетраваныя, так бы мовіць. Як табе падабаецца, капітан? Вось ты вырашыў працягнуць булінг яго. Адзінага гледача як бы згубім. Што ты робіш? Во, што ты робіш? Ну, трэба часамі паказаць, хто тут пан. Вы ж ведаеце, што як бы як у нас у Польшчы. У каго хуй большы, тот і пан. Зразумела. Гэта такі польскі закон, я так разумею. Так, вось у парламенце нядаўна прынялі. Дуда выдаў, тыпу. Апазіцыя прыйшла да ўлады, і гэта быў першы законапраект, які яны выпусцілі. Не. Апазіцыя, наадварот, скасавала гэты закон, як мы ведаем. Дуда вось быў наш базавічок, вось ён падпісаў гэты закон, тыпу, і Польша жыла у патрыархаце, вось гэтым, у каго хуй больше. А цяпер ўсё наадварот, у каго хуй меншы, той і пан. Ой, той і пані. Вось. Ну, дарэчы, у прынцыпе, у гэтым няма ніякай спрэчнасці. Гейропа. Таму што пол гэта спектр. У каго хуй большы, той там больш бліжэй да мужчынскага полюсу, каго меншы да жаночага. Качынскага хуй 2 метры. Ну, вось у Батумі стаіць бюст Качынскага. Вось. У нас тут ёсць парк Леха і Марыі Качынскіх. Але хуя ў яго там няма, таму што ну, у яго вось толькі галава, так бы мовіць. Абрэзаны. Вось. Правялі яму грузіны барміцву. Нягледзячы, што гэта хрысціянская краіна, барміцву ажно да галавы. Вось. А ўвогуле, ну, калі хто не ведае, чаму у Грузіі ў Батумі стаіць помнік Качынскаму і парк у гонар яго з жонкай названы. Калі ў 2008 годзе адбылося вторгненне Расіі ў Грузію, Качынскі быў ну, літаральна першы такі з лідараў дзяржаваў, хто прылецеў вось прямо ў Батумі, прямо ў Тбілісі і выступаў са сцэны ў падтрымку Грузіі. Вось. Таму, ну і для грузінаў, для Грузіі гэта было вельмі важна ў той момант, так скажам. Улічуючы, што аджаты ў іх, як і ў Украіне, 20% тэрыторыі прыкладна. Качынскі грузін проста. Ну так, Качынідзе. Ну, я лічу, у тыя часы трэба было проста Польшчы прыяднаць Грузію, і Качынскі павінен быў быць Качынішвілі. У яго павінна было быць двойное прозвішча Качынскі Качынішвілі. Я лічу, што было б нашмат лепей. І не летаць у Смаленск. Палёт у Смаленск быў памылкай, так скажам. Ну, хто ж мог падумаць? Ну, як сказаць, хто заўгодна.
Знаєш, як активіст підтримав так Грузію. Так, у Батумі стоїть помніку на бомберу. Качинский реально був першим, хто подарував дупу своїх опонентів. Ну, я сумніваюся, што першым, але ён гэта рабіў вельмі эфектыўна і цікавым спосабам. Вось. Ну, ведаеце, у мяне цяпер з'явілася іншая думка, што трэба было Польшу да Грузіі прыяднаць. Не, слухайце, вось я зараз думаю, і мне здаецца, калі б Качынскі вось прыехаў у Грузію, то яму б вельмі спадабалася тут з яго ідэямі. Вось. Які з... той самы На экаактывіст. бомбер. Вось, таму што, ну вось, ён убачыў бы гэтую лашадзіную пряжку, якая гоніць па Батумі, і такі, блін, ну, тут маё месца. Так, хадзіў бы за гэтым канём і еў бы яго кал. Ну, ён усё ж такі не крышнаід. Таму... Гэта вось нынешняя, ну, будучая глава дэпартаменту разведкі, здаецца, Тулсі Гэббард, ось, Трампа, яна ж крышнаідка, не? Мне здаецца, яна крышнаідка. Ну, вось, паглядзім, што будзе з разведкай Амерыкі. Магчыма, замест зліваў усіх украінскіх планаў ва ўсім свеце, яна будзе займацца тым, што будзе карміць гаўном сатруднікаў. Ну, мабыць, яна свае злівы нам пакажа. Дзе яна праводзіць, так бы мовіць, крышнаідскі рытуал. Ну, слухай, мабыць. Піздаты зараз татарын. Пігда, я папрашу. Пігда. Ну, мабыць, не ведаю. Ці ты нашаму гэтаму? Так, ты удакладняй, каму ты кажаш. Добрый вечер. Вечер у хату. Добрый вечер, Тим 4025, я ўжо думаў, не У з'явішся. Беларусі звычайна кажуць. Так, а пра што я там казаў, я ўжо забыўся. Пра татараў. С татарамі нет. Так бы мовіць. Вось. Больш мне пра татараў асабліва няма што сказаць. Такія справы. Так, мне трэба высмаркацца. Я хварэю, таму прашу прабачэння. Давай. Ты толькі мікрафон адключы. Так. Пішыце, задавайце пытанні, прапануйце тэмы для меркавання. У нас яшчэ ёсць час. Сёння такі больш лямпавы стрым. Людзей не шмат. Абмяркоўваем усялякую херню. Пішуць табе, Віталік, не хварэй. Не хварэй. Дзякуй. Так. Ну што, паважаныя гледачы, я спадзяюся, усе вы падпісаліся на наш канал, паставілі лайк, пазванілі ў звон, каб вам прыходзілі паведамленні. Падпісвайцеся яшчэ на канал наш хлопчык. Канал нашага хлопчыка з хітамі нейрамузыкі. Вось. Так, пра Леслі пыталі. Ну, ніхто не пытаў пра Леслі, але не ведаю, мы нават не ведаем, што сказаць. Пакуль проста недагаварены, так бы, недамоўлены дзень, у які ён будзе. Леслі патрабуе ад нас плана на размову. Так бы мовіць. Плана на размову. Ось. Таму пакуль нічога няма. Але на наступным тыдні, у наступную суботу будзе стрым з Славай Кмітом. Ось. Ён таксама музыка і актор. Таму... Ну, у нас будзе цэлая канфа, калі ўсё атрымаецца добра. Так, яшчэ там у гасцях плануе быць з намі наш сябар
саунд-дызайнер. Ну, гэта каб проста нам было пра што размаўляць, бо будзе крынжова, калі Слава будзе нешта заганяць пра музыку, а мы такія тыпу. А мы такие, Сі, Идём до, ре, ми, дальше. фа, соль, ля, сі. Піську мою ты Письку пососі. пососи. Ось, ну, Гениальные люди думают однорку. так. Тебе пишут хвои. Так, это мы баним. Клик-клик, забанил Токара. В сенсі. Що? Тебе написали, как ты хворел. Все, я забанил. Ні, не треба мені хворіти, не треба. Осуджаю. До вас прийде на стрім Зенон Пазняк. Ну, калі-небудзь, мабыць, і прыйдзе. Ну, калі ў нас будзе выхад на Зенона Пазняка, і калі якая-небудзь прыгожая дзяўчынка ці хлопчык настроіць яму стрым дапаможа, то магчыма і будзе, я ж не ведаю. Але, наколькі я ведаю, Пазняка выцягнуць проста кудысьці даволі цяжка. Таму гэта пакуль што толькі мары. Не, ў прынцыпе, у онлайн-фармаце можна. Там галоўная праблема, мне здаецца, будзе толькі з тым, што ў яго мікрафон якога-то адміна. Да я кажу, нам проста трэба знайсці... Ну, слухай, ты ж увогуле ў Кракаве. Калі Пазняк будзе ў Кракаве яшчэ раз, падыдзеш да яго, скажаш. Тыпу... Зянон гэта Станіславович, пайшлі да Гэта мяне на поўны стрым. крынж. У сэнсе. Які Я крынж, думаю, усё што нормально. Губу закаціць. офлайн прапановы гэта поўны. Кажуць, Крэп. губу закаціце. Ой, боже, губу закаціце. Тыпу... А чым яе закаціць? Губамі? Губамі. Ну, вот адмін ужо купіў новы. Я не бачыў нічога ад адміна з года 2020-го дзесьці. Я адзінае, што апошняе бачыў пра яго, што ён лапаты вельмі бараніў, казаў, тыпу, ось лапаты гэта ахуенна. Ось. А я хацеў пра губу сказаць, што закаціце. Ну, камон. Улічваючы, што беларускі інтэрнэт, ён толькі зараджаецца фактычна. Любыя калабы магчымы. Ось. Такія справы. Ну, мало хто ведае, але вот адміну прыйшлося прадаць сваю левую лобную долю, каб купіць новы мікрафон. У яго не засталося аніводнай. Таму што правую ён прадаў, каб набыць блін з лапаты. Не, вось пра нейратрек, мне здаецца, калі мы яму пакажам, то ён дакладна не прыйдзе. Ой. Хаця... Ну, ёсць такое. Ну, я ягоную кніжку купіў, так што, можна сказаць, прафінансаваў ягоную дзейнасць. Ну, так. Я вось вам зараз я пакажу. Яна з аўтографам. Во. Я спадзяюся, будзе на стрыме бачна. Называецца «Незалежнасць». Вы бачыце гэты ахуянейшы дызайн. Адразу бачна, што яго рабіў сам Зенон Станіславович. Ці яго жонка. Хутчэй за ўсё яго жонка. Вось, і тут ёсць аўтограф. Вось, спадзяюся, гэта будзе бачна. Тут напісана Владимиру добрых зычэнняў. Карацей, Зенона Станіславовича каліграфічны почерк. І так гэта выглядае. 25.02.24. У лютым было гэтага году, амаль што год таму, прыязджаў да нас у Кракаў. Хто з вас адмін, а хто ліберашка? Мы абодва лібералы, дэмакраты, гуляем за каманду Дамблдора, вось, супраць усяго дрэннага за ўсё добрае, супраць фашызму. Так, а яшчэ мы дэкаланізатары.
Так, мы дэкаланізатары. А калі вось разбівацца вось такую гуляць у ралевую гульню, вось, хто з нас вата-адмін, хто ліберашка. Ну вось глядзі. Твар у Вовы, ён больш лысы, то бок ён вата, а я бажэнаў. Вось. Іх жа там... Як гэта гаўно называецца? У Бажэнава на канале. Пражэктар Пэріс Хілтон гэці, толькі там не Пэріс Хілтон, а Райан Гослінг, вось. Не ведаю, шчыра кажучы, што яны там абмяркоўваюць, але атрымліваецца, я тады бажэнаў, а уладар канала гэта вата-адмін. Зараз ён дастане бліны з лапаты і пачне есці. І пачнецца АСМР. На жаль, няма паблізу ў мяне ніводнай лапаты, ніводнага бліна. Сёння даеў сырнікі. Ну які ж ты рускі тады? Які ж ты рускі? Чурка. Асуджаю. Сам сябе. Не, я чурка. Я смакчу на канцы. Чи планує Маргінес міняти ім'я на Зуброслав у рамках деколонізації? Да тебе пытанне. Ну, я думаю, змяніць імя на дарэчы свет. Вось это мне больш падабаецца. А я на Ведабомж. Маё, як казаў класік, атмасфернае імя. Я не ведаю гэтага клясыка. Я Это, думаю, ты ведаеш. это Владимир Караткевич. Ніфіга сабе. Выдал, конечно. Базануў сабе ў штаны. Ну так. Менавіта ў штаны. Ці плануе Маргінес патрапіць у міратворцаў? Я ў Безумоўна. Абхазію не збіраўся ехаць. І я не расеец, таму міратворцам не атрымаецца. Я думаю, што ва ўсіх у нас ёсць пэўны патэнцыял. Гэта ведаеце, як дом з патэнцыялам. Вось у нас ёсць такі патэнцыял ва ўсіх. Тут уже матэрыялу выстачае. Ну, Ну, табе лепей гэта бачна, як украінцу. Любімы альбом Вежы багоў не чуў. Увогуле, калі вы зацікаўлены усялякай музыкай, тыпу там, не ведаю, групы Молот, Хонар, там, польскія, усялякія групы, якія там усе песні пра тое, як яны змагаюцца з жыдоўскім семем Арды, гэта не зусім да мяне. Мне такі тып музыкі не вельмі падабаецца. я слухаю толькі нейрамузыку, якую генеруе нейронка. Вось. Ну, ён меў на ўвазе Гадставар, ён ужо і піша пра гэта, тыпу. Альбомамі я не слухаю. Ну, як бы самыя папсовыя іх песні гэта як бы людзі на балоце. А мне больш падабаюцца новыя праекты, вось гэты нож. Ну нож, вось моя любімая песня Ножа, гэта вось песня трагічная пра тое, як Леслі Найф пабіў свой палец аб бакавушку дзверы. Так, гэта такая рэч на векі. Ясна, безгустоўны мякіш. Вось пытаюць пра улюблены трек «Веркі сердучкі». Ну, я думаю, вось гэта хорошо, все будет хорошо. Асабліва мышапы з Оксіміронам. Чалавек незадаволены, што на стрыме на канале Маргінес людзі балтаюць проста пра рандомныя рэчы і не абмяркоўваюць сур'ёзную палітыку, там, сур'ёзныя, там, вось гэты ўсе рэчы. Гэта хто? Ну, тут нейкі шызапернік, кажа, безгустоўны... Не, гэта ён пра тое, што я пра музыку сказаў. Што, тыпу, я слухаў, вядома, пэўны час групу Хонар польскую. Да таго моманту, калі я зразумеў, што гэта ўвесь движ максімальны рэсентыментарны. Там літаральна кожная песня пра тое, што нас топча семя жыдоў, але вось мы не здаемся і ўсіх пераможам. Не, ну я слухаў групу Хонар, у іх ёсць добрыя песні. Ну, ты проста
польскай мовы не ведаеш. Мабыць, таму ад Так, я не цябе ведаю польскай мовы. услізнула гэты пасыл кожнай песні. Про God's Tower. Блин. Іх песня Любімы была... альбом таксама не Як магу яна сказаць. называлася? Вось мне вельмі падабалася песня, забыўся назву. Ну, карацей, я умственно адсталы. Ой, спецыяльны чалавек, таму я не памятаю проста. Так, я цябе пераб'ю, вось менавіта таму, што ты адсталы, вось, а пытаюсь пра любімы альбом «Улес». Я таксама не магу сказаць альбом, я не памятаю іхныя назвы, але ёсць любімыя іх было кампазіцыі. 8, як мы ўсе ведаем. Ёсць любімыя кампазіцыі, іх было не 8, значна менш. Вось мне падабаецца «Пляц Францыска», падабаецца «Калі імперыя знікне», «Радыё свабоды», «Чужаніца». Вось. Добрая музыка. Гэта падобна, дарэчы, на мой погляд, на польскую групу Lady Punk. У іх такое гучанне. Акурат яны існавалі у прыкладна адны і тыя ж гады, там 80-е, пачатак 90-х. Падобнае гучанне, падобнае месца, магчыма, нават у музыцы. USLS пытае, а што спадары думаюць пра гурт «Дрыгва»? Я не ведаю такі гурт. Ну, мне здаецца, што на расейскай мове робяць песні, не? Я хрен ведаю. Магчыма і не. Магчыма, я нечым перепутал. Так нересентыментна спяваць, як нішчыць ворага. Не, ты, походу, не слухаў групу «Хонар». Група «Хонар» менавіта там «Не вальчыш сам для рацыі для сваёй крві, не позволь зламаць ще». То бок там такое. Тыпу, ты не адзін, давай, будзем разам змагацца з жыдамі. Ну, Леді Панк гэта, так бы мовіць, транс-гурт. Вось, таму што ён хоць і ледзі, але голас там мужчынскі. Вось. Дрыгва па-беларуску спявае? Давайте я загуглю. Дрыгва. Ну, так. Ну, тады я не пра тую групу падумаў. А дарэчы, вось у беларускай групы «Молат» ёсць добрыя песні. Асабліва мне падабаецца іхныя перапеўкі такіх гістарычных наратываў, тыпу вось «Абарона Крычава», вось гэта, я разумею, музыка для гігачадаў. Ну, я паслухаю вось Дрыгву. Добра. Мне, ў прынцыпе, тыпу, з метал-гуртоў вельмі падабаецца, ну, там такі спецыфічны метал, но мне вельмі падабаецца гурт «Рокаш», таму што гэта, тыпу, гурт майго настаўніка па гісторыі з універсітэту. Вось. У мяне гэты чалік выкладаў, Лявон. І я, ў прынцыпе, тады пазнаёміўся з «Рокашам». Вось. Што там пішуць? Аўтар належыць ад нас, Леді Панк, і на YouTube падобна. Я з беларускіх песень лішэй небяспечна слухаў ад нізкі. Ой, дарэчы, калі я яшчэ ў Беларусі быў, гэта быў, напэўна, 20-й год, быў канцэрт нізкі Суменску. О так, я на ім быў, дарэчы. Ось, Я не ведаю, пра які ты канцэрт, а я на адным быў. Я быў на канцэрце нізкі Суменску і стаю, тыпу, там усе такі «Жыве Беларусь», усё такое. Ззаду стаіць гэты Валя Конан. Ну, Кононов, як яго, трэш-мэш, вось. Ззаду стаіць, з нейкімі цёлкамі там размаўляе. Потым на канцэрце пачынаецца ўсё большы двіж, там людзі залазяць, пачынаюць гэта сцягамі бел-чырвона-белымі махаць, ўсё гучней гучыць «Жыве Беларусь», там «Жыве вечна», ўсё такое са сцэны пачынае гучаць. І я аглядваюся назад, і у гэты момант наш беларускамоўны Зубар, які зараз здымае відэа пра тое, які ён беларус, ахуіцельны, ён здрыстывае адтуль, дае па тапкам проста як мага хутчэй. Вось. Такая
Такая Ну, в гісторыя. прынцыпе, правільна зрабіў, я не асуджаю. Так, які маленькі гэты свет, у мяне таксама выкладаў. Слухай, а дзе ты вучыўся? У БДУ? Вельмі раю паслухаць прямо зараз песню Германа Титова «Батька» неадкладна. Так, чому наш так званий грузинський зубр Віталя не задушив три смеша на місці? А для чого? Ён прыгожы. Не ведаю. Я б з ім пазнаёміўся, схадзіў бы выпіць кавы, паразмаўляць пра гендерныя стэрэатыпы, пра місгендеринг, пра праблемы ЛГБТ-персон, пра глобальнае пацяпленне, пра што там яшчэ размаўляюць. Нядаўна. Не ведаю. Так, я не разумею, що ён там настрачыў просто. Даўно, Титоў, нядаўна новы трек выклаў. Называецца «Путін, Лукашенко, секрет». Назва інтрыгуючая. Што ж за секрет такі? У мяне ёсць сябар, які там у 19, 20, 21 годзе выпусціў 10 штук 10 песен, і яны ўсе прыкладна так і называліся, і у кожнай песні было слова Лукашенко ці Путін паўторана па 20 разоў, тыпу, акрамя адной адзінай песні пра каранавірус. Вось. Але яна таксама была звязана з імём Александра Григорыча. Так, гэтым сябром быў капітан. Сакрэт гэта пра БДУ, ну, окей. Ну, вось, Левон Казакоў у мяне выкладаў гісторыю Беларусі у БДУ. Вось я, у прынцыпе, ад яго даведаўся пра гурт Рокаш. Вельмі цікавы, насамрэч, чалавек. У прынцыпе, мне ж 19 год было тады, і у мяне ў галаве вельмі шмат было вось гэтых расейскіх наратываў, і ён мне распавядаў пра тое, што пра так званае хрышэнне Русі, пра ўсялякія цікавыя метады хрышэння Русі. Вось. Так. Ён яшчэ на нейкім радыо, мінскае радыо ці нейкае такое працаваў, памятаю, яны потым цэлай камандай сышлі. Не ведаю толькі для чаго. Ось. Не паліць чалавека. Казакова не паліць. Тыпу, мне здаецца, гэта чалавек, які сам сябе паліць проста. Ён жа вядзе сваю старонку, тыпу, прытым ВКонтакце ён вядзе, тыпу, увесь час рэпосціць нешта. Паслухайце Титова. Ну не будзем мы зараз... Ну зараз мы абробім стрым і будзем слухаць Титова. Так, я запишу сабе, блядь, не ведаю, у тэлефоне паслухаць Титова. Калі мне захочацца, каб мяне адстрапонілі. Але, безумоўна, можна было б на стрыме ўключыць, але мне здаецца, што нам проста капірайт прыляціць ад гэтага пад Титова, блядь. Да, бля, я не ведаю, што сказаць, тыпу, я б не паліў, калі гэта быў вось як наш сябар, які будзе на наступным стрыме, але ці нейкія нашы знаёмыя, якія, сапраўды не паляцца, але чалавек, пра якога мы размаўляем, яны, блядь, пиздец проста паляць усё, што заўгодна. Пра сябе самі. Вось. Гаспадарства, неважна, паліце вы сябе ці не паліце, у Беларусі я вам раю адтуль з'ебваць як мага хутчэй, асабліва на фоне гэтых выбараў і затрыманняў, якія цяпер яшчэ і не публічныя. Бо зараз новая стратэгія у нашых цудоўных уладаў. Віталій Канторскі. Так. А у нас на кожным стрыме, бачыце, нейкая вата сраная. Спачатку ў беларусіян, а цяпер вось містер Гой. Усе экс-вата, так бы мовіць. І мы іх раскалдавалі. Бок бачыце, як добра працуе беларускі народ. Да.
Все так і ёсць. Вова мяне раскалдаваў. Бачылі б вы Ну, яго суп. фоткі? Старыя. Ну, ведаеш, лепей быць лукашыстам, чым ватай расійскай, насамрэч. У мяне такая пазіцыя. З нацыяналістычных гуртоў яшчэ камаедзіца мае файныя трэкі. У чысценькам поле да мурашак прыбірае, на ютубе ёсць. Мне падабаецца назва гурта «Камаедзіца». Я слухаў гурт камаедзіца. Ахуенна. Просто 10 з 10. Больш нічога сказаць не магу. Два канторскіх сядзяць і разганяюць фэйкі. Не прыбавіць, А не якія ўбавіць, фэйкі? так бы мовіць. Ну, ў сэнсе. Ты ўвогуле хто ў Польшы ведае? сядзіш, ты як бы відавочна, што фальшыўка ўвогуле ў Польшы падробленая. Ну, в прынцыпе, Што хто ведае, магчыма і так. Вы ж пра мяне, ну, амаль што нічога не ведаеце. Магчыма, я сапраўды агентура, сяджу тут за грошы. А, не ведаю там. Як было прозвішча гэтага чэліка, пра якога даследаванне зрабілі, што ён праплочвае нейкія там асяродкі апазіцыйныя ў Літуве. Ну, вось, мабыць, мне ён заносіць таксама, каб я тут абсіраў усіх. Звычайна беларускія агенты, яны ніхуя ім не плацяць. У мяне ёсць знаёмыя, да якіх проста прыходзілі, тыпу КДБшнікі, ну, вось літаральна, прыходзяць, садзяць у наручнікі, забіраюць пашпарт. Забралі пашпарт, і ўсё, і здрыснулі, і нічога. Потым з'яўляюцца, ўсё яшчэ без пашпарта, як бы. Кажуць, будзеш з намі сатруднічаць, трэба будзе хадзіць там на пэўныя стрымы ці ў пэўныя гурты і даносіць, калі што, вось калі там нейкія людзі неправільныя, там нейкія рэчы неправільныя кажуць. І вось у нас таксама тут у Грузію прыязджаюць такія таварышы, распавядаць пачынаюць, вось мы там з моладзевага фронту, блядь. Пішаш, што на моладзевы фронт там людзям знаёмы, ніхто не ведае, літаральна, 0 чалавек ведае, там, тыпу, проста. І як бы выглядаюць яны не вельмі заможнымі, выглядаюць яны людзьмі вельмі пабітымі, папушчанымі і без грошай. Ёсць у мяне адчуванне, што ўсё гэта робіцца бескаштоўна. Вось. Тут пішуць, фейк Маргінес сидить у Польшчі, правда, стрім іде з підвала мінського КДБ. Ну так і ёсць, безумоўна. Так. Вось. Вось я Вы ж не бачыце вокон, тут няма вокон. руку вось стучу, вось у мяне тут, чуеце, паталок ужо, тыпу. А ён просто ў кватэры Шаўцова жыве, Я просто Гаррі Поттер, Дзе ж твае акуляры? Блин, ну я могу А знайсці. самае галоўнае шнару ў форме свастыкі на лбу. Асуджаем. Дык лукашысты і расійскамірцы гэта катэгорыі, якія па меншай меры Не. Асабліва вось зараз, у 2024 канцы 2024 года, гэта вельмі нечаста, ну, тыпу, гэта часта вельмі не перасекаючыя эти аўдыторыі, таму што да сракі людзей, якія дрочаць на Лукашенка, але пры гэтым не хочуць Расею. І ў прынцыпе Лукашенка, не гледзячы на тое, што прадаў сраку і краіну ў Расею, яму невыгадна, тыпу, проста аддаць яе цалкам, тыпу. Яму трэба, каб ён быў такім вось, заставаўся такім фюрэрам, вось, маленечкім. Упитвайте базу. Оппозиційний канал. Агітація за Лукашенко. Ніхто не агітуе за Лукашенко, ну просто, типу, відавочна, што калі... Я агітую. Все на выборы. Калі б Лукашенко аддаў просто так уладу, то нахуя яму гэта, типу? Каб яго просто абассалі? Ну, а чаму реально, типу, не? Мені здається, що Лукашенко це волнує. А мне здаецца, што Лукашенко гэта Гітлер. Парыруй. А Путін гэта Трамп.
Гэта насамрэч адзін Не. чалавек. Просто банкетны, карацей. Ён надзявае вось гэты парык жоўты, накрашвае твар у аранжавы, тыпу. І ўсё. Вось вам новы банкетны, толькі ўжо амерыканскі. Ось. Гэта, так бы мовіць, Хагрид навошта к мальчыку прыйшоў? Пей, блин, што ў іх там было? Кушай пюрэпратэін. Пей смятанкавае піва. Звычайна лукашысты па меншай меры прытрымліваюцца пазіцыі не все так адназначна. Похуй. Розныя бываюць. Гэта ты паебаць, тыпу, мы же зараз кажам не пра расійска-украінскую вайну, а пра Беларусь. І ў кантэксце Беларусі лукашысты вельмі часта бываюць не прарасійскія, так скажам. Ось. Але яны могуць сабе ў гэтым не прызнавацца, што насамрэч яны проста ебаныя, блядь, праклятыя нацысты. Вось гэтыя нацыяналісты. Але насамрэч все так і ёсць. Прошарка іде повним ходом. Прошарка. Ну, у нас пакуль няма нашага Донні, якога мы паабяцаем выебаць. Вось, для Донні у мяне ёсць такое пасланне, вось, Донні. Тобі пізда. Гэта штучка Узровень можа дыскусіі. апынуцца у непатрэбным месцы. Мне здаецца, наш узровень дыскусіі, ён цалкам адпавядае назву каналу. Вось. І мала таго, ён Каналу. адпавядае, в прынцыпе, нашай мэце. Вось. І мэце гэтага канала. Такія справы. Дык яны ж разумеюць, што падтрымліваюць ціражку ў гэтым канфлікце равно падвышаюць шансы на паглыбленне інтэграцыі. Да, людзі нешта разумеюць у гэтым жыцці, людзі могуць там скласці 2+2, да. Ахуенна. Ну, тут пытанне трэба задаць сабе, якая ёсць альтэрнатыва. Вось, што умоўна кажучы здарыцца, калі вось заўтра Сан Грыгорыч памірае, все, пусты пост, хто прыходзіць на яго месца. Каго такога цікавага яны могуць дастаць зараз з турмы і абвясціць яго новым апазіцыянерам, які прыйшоў да ўлады, прынёс дэмакратыю. Ці яны настолькі глупыя, што нават гэта для них невідавочна. Для людзей увогуле нічога не відавочна. Калі ты апошні раз тыпу на вуліцу выходзіў, там тыпу, я не ведаю. Тим45 піша: бля, калі вы не паслухаеце ўсю дыскаграфію вежы перад, ну добра, што не ежа, дзякуй. А перад стрымам з Леслі я куплю квіток да Кракова. Купляй, давай. Сустрэнемся з табой на вуліцы Леніна ў Кракове. Давай, прыязджай. На вуліцы Пушкіна, дом Калатушкіна. Дарэчы, у Батумі ёсць вуліца Пушкіна. А вуліца Леніна? Не ведаю, хутчэй за ўсё няма. Але ёсць вуліца Грыбаедава. Вось. Не ведаў, што наш агульны сябар удостоены такога гонару. Я таксама. Для мяне гэта было дзіўна. Вось, але вядомы чалавек у Грузіі як апынулася. А ўсё не хоча і не хоча туды ехаць. Тільки що трымав у руках. Гэта была твоя піська. Так. Я яе спецыяльна трымаю ў халадзільніку, каб яна захоўвала свае ўласцівасці, каб можна было заўсёды даць камусьці па вуснах, пастукаць по лбу там. Так.
Капітан А зноў выклікаў демона, як бы прайзнёс вось гэтае Ён просто рандомно такі слово шаўроў. кстати, тут такі шаўроў. І все, устаюць просто трупы з трунаў, шкілеты там пачынаюць хадзіць па А ў зямлі. Грузіі едзяць хінкалі з лопаты. Пытанне да Віталя. Не бачу, але ўсё магчыма. Я не еў, шчыра скажу. Ну гэта незручна, хінкалі трэба есці лыжкай. Ахуенна. Блядь. Так. Іначе адтуль просто сыр з яйкам выцяча. Ясно, блядь. Не, ну вы сур'ёзна, падрыхтуемся. Што ты ў нас не верыш? Мы спецыяльна паклікаем чалавека, які будзе за нас усю працу выконваць, а мы будзем просто ківаць галавой і усміхацца. І не падабацца твіттерскім мужчынам за 30. Усміхацца губамі таксама можам. Так. Ну, мы живем, ну, я живу у усміхнентай Польсцы, так что будем усміхацца. Так, я нешта хацеў яшчэ дадаць. Забыўся. Ну і похер, ладно. Мабыць, капітан зноў кіне нейкае заклён, так бы мовіць, і я ўзгадаю, там вообще любіць. Шаўроў, там, я не ведаю, страпон, вось гэта ўсё. I believe in a living падкова. Ну, гэта твой мем асабісты, так бы мовіць. Так, вось мы для кожнага олда, так бы мовіць, ужо свой цэтлік навесілі. Шаўроў літаральна Волан-де-Морт. Літаральна Волан-де-Морт. Шаўроў ж гэта што, нейкі ізраільскі палітык? Гэта Нетаньяху, Волан-де-Морт? Дарэчы, яшчэ адна персона такая, якая падыходзіць. Трэба было назваць гэты стрым хронікі Гаррі Поттера. Блин, вось калі б я ведаў сапраўды персанажаў з Гаррі Поттера, я бы паспрабаваў нешта прыдумаць. Просто я памятаю Гаррі Поттера, Волан-де-Морта, Герміёну. Агэл Гаррі Поттер, піша капітан. Ну, в прынцыпе, ягоны шлях ён у пэўным сэнсе нагадвае. Ён быў маленькім хлопчыкам, які ўсё сваё дзяцінства правёў пад каровай. А потым апынулася, што ён волшебнік, вялікі волшебнік. Так. Ён накладываў ажно 5 вынікаў выбараў там ці колькі. Але яму дапамагалі сябры з Так. школы магіі Хогвартс. Вось, то бок атрымліваецца Пуцін гэта Дамблдар. О як ужо перанакіраваліся нашыя думкі. Мы перабываемся прямо на сцэне. Перабываемся просто, типу, у прямым эфіры. Сачыце за ой, прабачце, сучыце за губамі, так бы мовіць. Ось. Капітан, де хацеў сказаць, пазняк гэта Волан-де-Морт. Ну просто не можа быць двух розных думак на гэты конт. Мне, дарэчы, угарна, як людзі спецыяльна, каб прынізіць Дзянона Станіславовича, перыядычна пішуць ягонае прозвішча з літарай Д, тыпу пазняк. Ну, гэта вельмі спецыфічнае пачуццё гумару. Плюс 15 беларускіх рублів. Блин, у меня няма беларускай карткі, типу, а на грузінскую вы не пералічыце, таму што тут забаронена, типу, мяне просто банк карту забаніць, рахунак. Вось так, адпрацоўваю бескаштоўна. На жаль, 15 беларускіх рублів гэта 0 злотых, так што... Переверьте гаманцы, зараз, пачакай. Нічога няма, наебаў. А што такое гаманці? Карманы, я так разумею, кішэні. Ага. Я ведаю толькі гамон.
Ай. Вось ведаеце, што такое польскі боршч? Вось гэта ён перад вамі. Ой, я, дарэчы, калі пачуў упершыню, што палякі боршч выкарыстоўваюць як проста нейкі напой, я ахуеў, канешне. Мне здаецца, Так. украінцы, якія тыпу мігравалі ў Польшу, у іх проста павінен быць, я не ведаю, інфаркт усяго цела адразу. Таму што гэта жэсць проста. Прыязджаеш, такі палякі табе кажуць: вось гэта боршч, хлопцы. Блядь, А паешце. тут асобна ёсць, тут падаецца ў рэстаранах, там у кавярнях, ну не кавярнях, як это сказаць, ядальнях розных, падаецца украінскі боршч. Ён так і называецца. А вось звычайны боршч гэта такая вось такі вось плын, такая вадкасць, просто на бурачках. Ну гэта як таматны сок, толькі з буракоў. А, кашалёк, я думаў, гэта кішэнь тыпу карман. Ну, будзем ведаць. Вось, окей. Я ведаю людзей, якія блыталі Пазняка і Пазнякова. Ну, ведаеце, тыпу, Нашыя мне зубры. здаецца, абодва з іх нашыя зубры, таму што калі заходзіш на канал Пазнякова, ён увесь час гэтую хуйню робіць па тыпу таго, што піша: заебашылі хахлоў, а потым: ой, прабачце, гэта нашыя былі. Мне здаецца, Яна Станіславович такім не займаецца. Пазнякоў грае за правільную каманду, так бы мовіць. Ну слухай, магчыма. Ой. Зянон Пазняк. Ну так. Зянон Пазнякоў. Пазняк жа быў у зоне так званай СВО. Вось. Але яго ўзялі у палон каліноўцы і даслалі да нашай светлалікай лідаркі у Варшаву. Правільна, таму што мірнага рашэння не будзе. Так. Гаманец, кашалёк і ў беларускай такое ёсць. Ну, у беларускай вельмі шмат, якія словы можна сказаць, што яны ў беларускай, як і ў любой мове, тыпу, ёсць як бы розніца Асабліва славянскай. таго, дзе вы нарадзіліся, як бы у вас розныя словы будуць. Адкрыю таямніцу. Вось. Я калі казаў, напрыклад, людзям слова дуля, яны ахуевалі, тыпу, а вось там, дзе я жыў, гэта нармальнае слово, тыпу, гэта проста Чакай, а дуля гэта фіга проста ці Не, што? гэта груша. А, Вось. Гэта нармальна абсолютно. ну я ведаю долю значэння фіга. Ну вось, я кажу, Дулі тыпу, круціць. такая тэма, што няма нейкай адной рэчы, як што сказаць, і ўсё. Тыпу, нарадзіўся дзесьці, так і кажаш. Ну, вось, я глядзеў вось стрым гэтага даўно, вось той, што чэлік да маргінала прыходзіў, Pink Butterfly Man, ці як так яго завуць, карацей, украінец, які ў Італіі жыве ўжо гадоў 20-25. Вось, дык ён даўно яшчэ там вось на тым стрыме Марго распавядаў, што калі ты ездзіш з адной вёскі ў іншую, там тыпу літаральна блізка адна да адной знаходзячыся, там людзі па-рознаму, напрыклад, могуць казаць слова там хлопчык. Там у адной вёскі гэта так, у другой гэта так. Тыпу, у іншую прыязджаеш, там ужо па-іншаму. Таму нармальна. Пазняк не даў павярнуць Вільню. Ну, Пазняк хаця б называе Вільню Вільняй, а не Вільнюсам, як вядомыя беларускія нацыяналісты. Вось. Так, хопіць мне маіх гасцёў абсіраць пастаянна. Я нікога не абсіраю. Гэта ж проста жарт. Беларусіяне рэспект. Беларусіяне рэспект. Цалую ў піську. І ў пуза. Так, як пелася ў адной песні. Ой. Нешта я стаміўся, Вова. Мне здаецца, трэба нам гэта скончваць. Ну, глядзі, 8 гледашоў, трэба з гэтага карыстацца. Вільнюс праз В, ну, правильно. Вільнюз. Ты заўсёды забываеш, што там ёсць літара Z. Так, вось здавалось бы, самая відавочная літара, тыпу, якую ты павінен выкарыстоўваць, але не. Пішаш. Ну, наш капітан правільна напісаў. Зянон Пазняк.
Гэта база. А А ўяві гэта сабе, Вільнюс, гэта не база, гэта так. вось мы зараз тыпу гонім вось гэту тэму пра тое, як Пазняк паехаў на СВО, яго ўзялі ў полк каліноўцы, а потым А хтось потым на нашай ніве выходзіць артыкул. так на нашай ніве тыпу напішуць пра тое, што каліноўцы ўзялі Пазняка ў палон і даслалі на паклон да Каліноўскай. Адмянялі яго на кагось. Адмянялі яго на Вільню. Так, у сэнсе ты не зэтнік. У нас тут толькі за Z. Можаш сыходзіць. Тыпу, хто не за Z, таму як бы... А, ну за Хто не за V, Z, той так, сосед. ну ладно. Калі ты за V, тады яшчэ нармальна. Тыпу. Але трэба быць і за Z, і за V. Тут як бы... Ветнік. Ветнік. Ветник. Ну нормально. Ватник. Ну, ватник, так, амаль што ватнік. Нормально. Вось мы і ўзялі гэтую вось як бы зразумелі этымалогію слова ватнік. Я прапаную яшчэ паўгадзінкі пасядзець все ж таки, скарыстацца з такога наплыву аўдыторыі ахуеннейшага. Наплыў 7 чалавек. Мне было адчуванне з самага пачатку увогуле, ну некалькі дзён перад стрымам, што на яго прыйдзе 2 мікрачэлікі. Насамрэч на пачатку стрыму так і было. Зараз лепей. Хлопчык, якога Пуцін пацалаваў у жывот, змяніў пол. А Гілтыкус? Гілтыкус ацалаваў Пуцін, гэта новыя нейкія... Стоп, пачакайце, атрымліваецца Пуцін петух, так? То бок... Пачакай, да Гілтыкус жа не петух. Цього хлопчыка звалі Віталій. Пачаўся... Так, пачынаецца прэсінг. Забаніў токара. Гэта як Віцюня, тыпу. Ну выкінь ты яго, выкінь ты яго. Да, апошняе папярэджанне токару. Святлана Каліноўская, мой прэзідэнт. Полк імя Святланы Каліноўскай. Я вам раю паглядзець ейнае дзявочае прозвішча. Так, цікавае. Так. До! О, я перепутал. Я твій єдиний фанат. Які стварыў 1000 аккаунтаў і піша з іх, але пакуль зайшоў на 9. Не дапрацоўваеш. Дзякуй. Так, але дзякуй. Ну, мабыць, яго таксама моцнасці кампутара не хапае. Так, пачынай пісаць з усіх аккаунтаў, а пакуль Владзіслаў піша з усіх аккаунтаў, хлопчыкі і дзяўчынкі, лайкаем стрым, падпісваемся на канал, дёргаем за калакольчык, б'ем у звон, так бы мовіць. Вось. Каб нашыя задаволеныя пысы станавіліся яшчэ больш задаволенымі. Вось. О, донатим. Так, яшчэ пад стрымам ёсць спасылка на донат. Усе донаты адбірае вось гэты жыт злева. Нічога мне не заплаціў. І больш таго, я яму донаціў сам, таму проста я тут працую за бескаштоўна. Дык яшчэ і грошы адбіраюць, проста пиздец. Таму донаце, хлопчыкі і дзяўчаткі. Мабыць, хоць нешта з гэтых грошай мне перападзе. Лепшы жарт за сёння, Віталік. Так, я ведаю. Я сёння ў ударе. Так, правильно. Владзіслаў нешта не піша з усіх аккаунтаў. Паходу, ён все ж таки нас наебаў. І не адзін ён наш фанат, а адзіны наш фанат гэта капітан. Вось. Блин, у нас дождж пачаўся.
До речі, у нас завтра повинен бути фестиваль Мандаріноба. Цікава, до речі, тема. За Батумі у Цихідзірі ёсць закінутыя сады, дзе растуць апельсіны, мандарыны, там хурма бывае, вось, лімоны. І за імі ездзяць людзі толькі нешта спіздзіць. Вось. А цяпер заўтра будзе фактычна афіцыйнае адкрыццё гэтых садоў, куды можна будзе прыехаць і афіцыйна нешта спіздзіць, набраць сабе халяўных мандарынаў. Ось, таму што як бы сады нікаму не патрэбныя. Ды які ён жыт? Ён жа з вёскі. Гэта ты да чаго? Жыды жылі ў вёсках. Не, ну наконт вёсак я не ведаю, просто я не зразумеў, да чаго гэта. Жылі паведамленне. асобна ў вёсках. Тое, што ў гарады яны перасяліліся, ну, расійская імперія фактычна прымушала жыдоў перасяляцца туды, але ось, націўна З вёсак? яны ў вёсках жылі, наколькі я ведаю. Ось. Таму, ну, як бы... Ну, на пачатак 20-го стагоддзя. Ну, на пачатак 20-го стагоддзя гэта ўсё ж габрэяў. такі іншае. Не, ну калі казаць так, што, то, вядома, у нашай гісторыі хапала габрэяў на тэрыторыі там вялікага княства. Толькі ім там забаранялася пэўнымі рэчамі займацца. І яны ўсе проста ў карчме сядзелі ў сваёй. Прадавалі алкаголь славянам. Прозвішча Маргінеза закінчуецца на ман. Гэта праўда, гэта праўда. Так. Ман... Толькі не на ман, А завуць мяне сам Каш. на Штерн. Вось у мяне прозвішча Ман, а імя Каш. Ясна, ясна. Какаш, я б сказаў. Так. Какашка Ман. Пайшоў узровень дыскусіі, як бы. Кампутер перагрэўся. Блін, шкада. Ну, нам вядома такая праблема, так скажем. Ну, гэта праблема толькі з пэўнага пункту гледжання. Людзей, у якіх няма атаплення зараз, ім вось перагрэў кампутара толькі на пользу, на карысць. А як прагрэў гою ім на карысць, гэта проста. Гэта мне на карысць. Фестываль бліноў з лапаты. Ну, мы ўсё ж такі не ў Расіі, і не ў Абхазіі, і не ў Прыдністроўі. Хлопіць абсіраць славянскі базар, папрашу. Не, славянскі базар гэта фестываль разліўнога піва і абрыганых расейцаў, якія валяюцца па Віцебску, бліноў з лапаты я там не бачу. Гэта фестываль разліўных расейцаў. Так, гэта фестываль разліўных расейцаў. Але бывае, што і развісных насамрэч. Ось, як ведаеце, ось мем пра чарэшню у Ведзьмаке 3. Ось, бывае і такое таксама з расейцамі. Ну, гэтыя палякі русафобы. Такія справы. Гэта вось Венедыкус скардзіўся на стрыме з беларусяны, што я не ем у камеру. Вось вам, калі ласка. Вова, ты рускі? Ты павінен пець. Я уже не спевал. С русскими нет. С русскими нет. Так и запишем. С русском нет. Что, блядь? Вова, конечно, русский, як и все мы. Русские со знаком якости. Вы не памятаете, что сказал наш правадыр? Ось, таму усе матаем на вуз, у каго вусоў няма, на каго ў твітары не ругаюцца, Нахуй. матаем на нешта іншае. Ось, што ёсць. Так.
Дарэчы, ведаеце, чым памідор адрозніваецца ад арбуза? Тым, што гэта Выбачаюся, кавун. ад кавуна. Чым памідор адрозніваецца ад кавуна? Кавун звонку зялёны. Хто не памятае, цісне падабайку. Карацей, мне гэта нагадала великолепны анекдот. Прыходзіць мужик у краму і кажа: дайце мне арбуз. Яму даюць там пакетики, аддаюць, і ён прыходзіць дадому, адчыняе пакетик. А там армяне ў нарды гуляюць. Дарэчы, вось гэтая тэма распаўсюджаная пра армян. Армяне ніхуя не граюць у нарды. Тыпу, вось у Батумі ёсць армянскі А ты квартал, адкуль ведаеш? і яны не граюць у нарды там. А граюць у нарды грузіны. Прытым у кожным двары сядзяць дзеды гэтыя і проста на ўвесь двор такі хуяк гэтымі фішкамі проста шпіляць дзень і ноч, так бы мовіць. Вось. Калі ласка, толькі не анекдот. Ну калі ты попрасіў, вось, так уж супала, што адзін з нашых любімых анекдот, ну, адзін з маіх любімых анекдотаў, гэта любімы анекдот нашага расейскага слана, любителя Путина і ДНР, Олега Кашина, анекдот пра рыцаря. Вось. Карацей, едзе рыцарь, увесь у гаўне, шлем у гаўне, броня гаўне, лошадь у гаўне, там, меч у гаўне, едзе по лесу, лес увесь у гаўне, трапінка ў гаўне, выязджае да замка, замак увесь гаўне, сцены ў гаўне, варота ў гаўне, адчыняюцца варота, выходзіць адтуль дзяўчынка ўся ў белым, рыцарь пад'язджае і спытвае яе: а дзе вас пасраць можна? Вось. Для мяне гэты анекдот, гэта, ну, вельмі жыццёвы анекдот. Гэта, я бы сказаў, база, мабыць, нават фундамент беларускасці. Вось. Я спачатку падумаў, што гэта апісанне прекраснай Расіі будучыні. Не, гэта апісанне цудоўнай Расіі сучаснасці. Так не ўпэўнены, але падаецца, заўтра ў Варшаве марш рускіх лібералаў. Што? Упершыню чую. А пра гэта ведаюць варшаўскія фанаты? Я думаю, ім трэба было свой марш рускіх лібералаў на 11 лістапада прызначыць. Так, я згодны. Я думаю, атрымаўся Там вельмі было б добры дастаткова аўдыторыі для атрымання Лібералізму. гэтага месаджу. Так. Владислав Токар. Пішов кум до кума, окей. а той його питає: як? А той відповідає: як? Як казав Кашин, хуй. Так. Згодний. Ні, як казав Кашин, Путін. Ось. Гэта больш натуральна для Кашина. Все ж таки будем ЗВ, так бы мовіць, Гойда. Губами. Гол. Ось гэтае непадзельнае трыо заўсёды павінна выказвацца адразу. Ось гол, Гойда і губами. Хвойда Хвілязовская. Вось адкуль пайшла вось гэтая тэма казаць хвілязофія. Хвілязопа, хвілёзап, хвілязоп. Там абмяркоўвалі ў беларусіяне, я ўжо не Адкуль памятаю. гэта хуйта пайшла просто, я не разумею. Нейкі дзеяч гэта прыўнес. Але, у прынцыпе, было б досыць забаўна, калі б замест філазофіі у нас была б філязопа. Да. Вясковая мова, ведаеце, хутарской язык. Філасофія 3Г. Ну гэта не філасофія, гэта філязофія. Гэта практыка, так бы мовіць. Ось.
Ой, Чмук сходка є. ну та я уже прочитал, что тут собрались одни глядачи Бермаргинала. Хотя Так. хуторянам не понять. 9 глядачоў у Бермаргінала пераглядаюцца. Я не глядач Бермаргинала. А хто ты? Мабыць, я ёсць убермаргінал. Вось чалавек усё яшчэ думае, вось Team 4025, што я татарин. Я думаю, калі б я сказаў, што я убермаргінал, ён бы паверыў мне. Асабліва, калі б я заплакаў. Галоўнае не казаць, што ты падкова. Іначай здарыцца непапраўнае. Татарскі. Уладлен? Вось, дзякуй табе за яшчэ адно рандомнае слова ў чаце. 9 канторскіх пераглядаюцца. 9 уладленаў татарскіх пераглядаюцца. На небе. Ось. На бутэльцы. Ну, як мы ведаем, хрысціянскі рай гэта бутэлька, адна вялікая, на якой Блядь, сядзяць што усе мы хрысціяне. абмяркоўваем увесь стрым, вось Я не калі ведаю, папісаць. просто, ну, якая аўдыторыя, такі стрымер. І цяжка было паверыць, што ён Віталя. Віталішвілі. Віталішвілі. 9 мядзведзей селі ў машыну і згарэлі нахуй. Пиздец, што пачалося. У мяне быў замдэкана. Медведь? Я не скажу, як яго завуць. Але ў мяне быў замдэкана, які гэты анекдот, вось мы з ім паўгадзіны размаўлялі у 20-м годзе. І ён гэты анекдот паўтарыў разоў 6. Ось. Пра гаўно? Я беларускі хлопцы, вы що не впізнали? Ну, в прынцыпе, калі б ты сказаў, што ты з Палесся, то мы б паверылі. Не, ну слухайце, Жан Беланюк, ён да якой нацыі належыць? Дарэчы, вось вядоўцы, як вы лічыце, Алана Гебрэмір'ям гэта беларуска ці не? Ужо было такое пытанне ў нас у чаце на мінулым Так, стрыме. я не ведаю, хто яго задаваў, але... Па-мойму, ты яго і задаваў, блядь. Табе ўсё не імецца. Ладно. Цією людиною був Альберт Ейнштейн. Гэта ты пра Жана Беланюка? Так. Хто гэта? Жан Беланюк ці Алана Гебрэмір'ям? Абодва, як бы, славяне, выступаючыя за чысціню белай расы, так скажу. Нашыя зубры. Вось. Алана Гебрэмір'ям гэта галава ЗБС была. Вось. Можаш загугліць яе фотачкі. Яна беларуска. ЗБС гэта такая студэнцкая арганізацыя ў Менску была. Яны, калі ты памятаеш, у 20-м годзе зрабілі такое тыпу, як гэта назваць? Ну, тык-ток, карацей, знялі, дзе яны неслі, як тыя негры, на плечах гроб, у якім ляжаў Лукашенко, здаецца. Ці выбары. Не памятаю, што канкрэтна. Вось. Жан Беланюк наш, не чіпаць нашага слона, афроукраінаць. Афрокізяк, треба було написати. Він полтавський слон. Він полтавський слон. А слон по-українську так і буде слон? Ти зараз почав ужо у стилі гэтага. Крывасісі? Так, у стилі крывасісі мислить. Блін, як гэтага чалавека звалі, які, типу, ну, депутат, здається, в Україні був, ці як яго, який розповідав, ну, просто розмовляв на українській так, що він просто кожне слово там замість «о» казав «і». Там, типу... Так, я ведаю слін. Не ведаў, што гэта украінскі гурт. Ён вкінуў Азаров.
Ну, Азарів. Азірів. Азірів. Так, Азірів. Азеров. Ну, у нас ёсць свой Азірів, вось, і ён яшчэ большы, так бы мовіць, слон, чым ваш. Вось. Не, наш слон больше. Чули, как вы? Наш слон. Тыповая украінская гэта дзе ўсе літары на і замяняюць, то якая беларуская, дзе ўсе на і, дзе ўсе на а. Вось бачыш ты слон, трэба казаць Дзе ў слан. кожным слове напісана карацей у кароткае. Вось. Каб расейцы нічога не разумелі. І перапытываліся. Ну так, побольш Прабачце, а што побольш. гэта за вуліца імя Якуба Каўбасы? Так, чыгуначны вокзал. Значит, вот. Вось побольш усялякіх цвёрдых літараў. Цвёрдых гукаў дакладней. Дарэчы, хадзіў у паход, і там чалавек з Украіны быў. Ён увогуле не разумеў, што я кажу на беларускай, і мне прыходзілася з ім на расейскай размаўляць. А мне распавядаў яшчэ хлопец, які водзіць паходы гэтыя, ну, за грошы, што калі ён вадзіў у паход расейцаў, звычайна яны таксама ніхера не разумеюць, але была адна жанчына, якая разумела яго, і яна была так рада і такая: «А я вас разумею!» Прям, типу, як дзіцёнак, прям. Вось. Але вось я быў здзіўлены, што мяне украінец не разумеў, калі я на беларускай размаўляў, таму што я вось сустракаў шмат тут украінцаў, яны звычайна вельмі добра мяне разумеюць. Але была украінка, якая спытала ў мяне, ці грузін я, ці беларус. Ну, я сказаў, што я, ну, відавочна, што, тыпу, я грузін, тыпу, усе грузіны размаўляюць на беларускай мове. У мяне, дарэчы, іншы досвед наконт украінцаў. З усімі украінцамі, з якімі я спрабаваў па-беларуску размаўляць. Яны такія: «А? Што? Паўтары, што ты сказаў?» Хуёва гэта атрымліваецца, насамрэч. Беларуская Z гэта А до вас прыйдзе тутэйшы шляхціч, ці забоіцца заплямуватися маргінальнасцю? Да хуй яго ведае. Ну, Тутэйшы можна шляхціц. спытаць. Не ведаю, не вельмі цікава проста. Пра што там размаўляць? Ты, дарэчы, адзін не з тых пісаў людзей? Чубакі? Ты Чубакі не Каму? пісаў? Чубакі, Не, Чубакі. не пісаў. Блін, напішы Я не Чубакі. ведаю, пра што размаўляць. Пра ўсё, я думаю... Ну, ён хутчэй за ўсё Я не- адмовіцца, але я Я думаю, не ведаю нічога пра яго. Што? наш зубрёнак, ён як бы знойдзе тэму, пра што размаўляць. А тутэйшы шляхціш гэта адзін з тых людзей, якія проста Вікіпедыю пераказваюць. Не ведаю, што там цікавага. Ён быў з Данецка. Той, што не разумеў мяне, быў, здаецца... Як гэта горад называецца? Днепрапетроўск? Нешта такое. А гэта не расійскі горад? Я не памятаю, як горад называецца. На Д нешта. Не Данецк, дакладна. Да. Блін, я забыўся. Ну, карацей, з горада на Дамблдор. літару Д. Але не з Дамблдор. Данецка. Ось. Горад Дамблдор. Размаўляй нармальнай беларускай мовай. Ну так. Ты неправільна прачытаў, там па-іншаму напісана. Дніпро. Ну вось. Магчыма, хлопец быў з Дніпра. Дарэчы, капітан, твоё паведамленне падобна ўжо на казахскую мову. Быў выпадак, карацей, у Менску, калі у мяне сябар размаўляў з канадкай у метро на ангельскай мове. Яны ехалі з размаўляльнага клубу. Вось. Ён яе, тыпу, дадому праважаў. І да яго падышоў нейкі наш зубар, так бы мовіць, і сказаў... Ну, взяў яго вось так
і каже: на нормальным языке говори. Ось. Нечага гэтых піндосаў тут нам проталкивать. У нас свая, як гэта так сказаць. Вось атрымліваецца, калі мы рускія са знакам якасці беларусы, то мова ў нас руская таксама са знакам якасці. Ось. Ну, дарэчы, я думаю, Змянілі які-небудзь назву сярэдні гораду расеец, калі Беларусь. пачуў вось гэты выраз у Лукашэнкі пра тое, што беларусы гэта рускія са знакам якасці, ён бы наадварот проста ахуеў, такі, блядь, Лукашенко там сваіх Фашыст. нацыяналістаў гадуе. Думблдур. Ну так, так. Ну, Блін, я ўжо у адным кроку ад таго, каб прызнаць вось гэты боршч сапраўдным. Ну, фальшивка ты просто. Продался Польше за 1 злот. Как бы за стипендию. Пиндосов, За Пинсон, стипендии. Беларус, Стронг. Беларус. Так, так, все правильно. У нас Свабода асацыяцыі, хлопцы. Chinese friendly zone, тому што вось у тым мікрараёне, дзе я жыў, пачалі шыльдачкі адрасоў рабіць на кітайскай мове. На Камароўкі, калі вось перад маім з'ездам пачалі таксама на кітайскай мове пісаць назвы. Дзе яшчэ было? Ну, мне больш асабліва нічога не было на кітайскай мове, але я так ведаю, што Беларусь паступова чайнізіруецца, так би мовити. Так той, що кричав Гойда, він казав, що білорусі ельфи, росіяни зі знаком якості. Ну, блін, калі взять так, што оркі ад эльфаў пайшлі, то атрымліваецца, што Расія гэта калонія Беларусі. Ну так, база. Не, дык яны бачыш, яны самі гэта прызнаюць. То бок у іх стаўленне для беларусаў, як да такіх вышэйшых братушак. То бок гэта, канешне, малодшы брат, але ён нібыта лепшы. То бок ім самым здаецца, што расейцы гэта нейкія, бля, хуі проста падзалупныя, тваражок. А беларусы асаблівы народ. У Беларусі, дарэчы, кітайцы вельмі шмат якіх праектаў, тыпу праектаў робяць, то бок, ну, фактычна захапліваюць будаўнічую отрасль, яны там будавалі свае сраныя гэтыя гэсы, ну, гідраэлектрастанцыі, якія нахер нікаму не патрэбныя. Вось. Кітайцы пабудавалі, у Віцебскай вобласці затапіла тупа людзям дачы. І ўсё, і ніхто гэта не кампенсаваў, як бы. Шо ты тут гоніш на брэсцкі народ, бля? Кітайцаў вельмі шмат стала вучыцца ў беларускіх вузах. Я вось жыў па суседству ў інтэрнаце з кітайцамі, яны мяне частавалі іх супер-мегастравамі, корань лотуса з курынымі лапкамі, тыпу перцы чылі. Вось гэта было проста неебічаскае гаўно. І гэтыя же самыя кітайцы мне казалі, што беларуская ежа не смачная, тыпу. А я на іх глядзеў пасля вось гэтага корня лотуса і думаю, ну, І пагаджаўся з імі. што зробіш? І адразу бачна, што вы братні народ расейцаў, тыпу. Ну, цяпер у гэтую сям'ю брацкіх народаў дадаўся новы. Трыедзіная славянская вось гэтая сям'я, Расія, Кітай і Іран. Вось. Як мы ўсе ведаем. Не. Расія, Кітай, Беларусь і Паўночная Карэя цяпер. Ну, а яшчэ так дадалася Паўночная Карэя. Та просто в уявленні кацапів Білорусь дефолтний має блакитні очі, тілобудову як богатир, світлі волосся і т.д. Ну, то бок расейцы упершыню убачылі белых людзей у сваім жыцці. Такі пізда, бля. Ніхуясе. Асабліва з Москвы прыязджаюць, ёбаны рот.
Што гэта за нацызм такі? Расейцы, калі ў Беларусь звычайна прыязджаюць, яны, як у любой краіне, у якую яны прыязджаюць, пачынаюць проста ўсё абсіраць. Вось яны ў Грузіі прыязджаюць, яны пачынаюць казаць, якія грузіны хуесосы ўсе, якія ўсе тут гаўно, тыпу, вось у Расеі добра. У Беларусь прыязджаюць, тыпу, я вось памятаю, сидзеў у гэтай ромба-куба актаэдерным будынке нашым у Менску, у бібліятэкі імя Александра Лукашенко. Вось. І прыйшлі расейцы з нейкай экскурсіяй і хадзілі, абсіралі, тыпу, такі, ой, ну што гэта такое, што гэта? І гэта там коврик самы танны, тыпу, знайшлі. І гэта, тыпу, шкляны пол, там. Я думаю, ебать, просто. Ну, расейцы, яны проста ім непрывычна, ім трэба, каб паўсюль было золата, каб партрэты патрыарха Кірыла там віселі б на сценах. Вось такое, такая атмасфера. Я ніколі Больш жывога пасуе. кацапа не бачыв. Ну, віншую, але улічваючы, што ты ў краіне, Ты- у мяне ёсць адчуванне, Ну, што ты жывога... пиздзіш. Ён толькі жывога не бачыў, а так... Ну, нават калі, так скажем, у прыцэле яны да стрэла, яны жывыя яшчэ. Ну, я сумняваюся, што Владислав Такар гэта нейкі ветэран СВО. Ой, блядь, Блядь, СВО, нахуй. Тім, справядліва кажучы, я бы таксама Ветэран. бібліятэку засраў. У бібліятэкі ахуенна, тыпу, ты сидзіш, працуеш, табе ніхто не перашкаджае, тыпу, я калі студэнтам быў, там проста нерэальна зручна. Я б засраў яе за тое, што на ёй увесь час круціцца, блядь, айкас надпіс і расійскі сцяг перыядычна. І за тое, што яна зачыняецца о 9. Ось. Ну, яшчэ вось гэты кантроль, дзе табе ў дупу залезуць, каб праверыць, ці не скраў ты маніфест камуністычнай партыі. Хлопцы, я в 3 класе, а я ў 2. Ты тут самы стары, атрымліваецца. Так, а я усяго толькі ва універсітэце вучуся, а гэта яшчэ ніжэйшы ўзровень насамрэч. Ну, у Беларусі, дарэчы, у Беларусі шанец сустрэць некага разумнага чалавека ў школе ён нашмат вышэйшы, чым ва універсітэце. Гэта праўда. Гэта праўда. Я не ведаю, з чым гэта звязана. Вось ёсць такі феномен, што нават ось ёсць тыпу у Беларусі, тыпу, што называецца, тыпу, лепшыя універсітэты, там нейкі БДУ, БДУІР. Ось. І я спачатку, калі скончыў школу, паступіў у так званы БДТУ, гэта такі, ну, тыповая тэхналожка, проста бурса там з Падзалупінска. Ось. І там было нашмат больш цікавых людзей, чым потым, калі я паступіў у БДУ, які лічыцца, тыпу, ахуенным вузам па мерках Беларусі. Хаця ось, любы чалавек, які там ганарыцца нейкай беларускай адукацыяй, можете смела харкаць яму ў твар. Беларуская адукацыя гэта, блядь, проста пшык, нахуй. І вось, проста я магу пёрнуць, і ў гэтым будзе больш каштоўнасці, чым у беларускай адукацыі. Я вам гэта кажу як чалавек, які вучыўся ў 2 беларускіх універсітэтах. Я б засраў усю Беларусь, акрамя Гародні. Пашоў нахуй, блядь. Мне таксама падабаецца Гародня, але як бы чалавек, які жыве ў Польшы, распавядае, якая хуёвая Беларусь, блядь, ну, ў плане рэжыму, ў плане людзей, окей, але ў плане, тыпу, забудовы, там, гарадоў, як выглядаюць, блядь, ну, сур'ёзна. У мяне сябры вось там ось, жыве адзін у Кракаве, там другі ў Лодзі жыве, там жывуць знаёмыя ў Быгдашы, блядь. Я бачу вашыя гарады ў Польшы, і такая ж залупа, як і нашая. Ветэран СВО. Ой, блин, я такі конторскі, блин, клас. Норміксы тусуюцца в універсітэтах. Ну так, у Польшчы насамрэч яшчэ больш гэтай хуеты. Просто пиздец.
Універсітэты гэта клака, я вось не ведаю. І ў прынцыпе у акадэміі заставацца працаваць як навукоўца гэта жэсць. Трэба нешта з гэтым рабіць, каб з гэтага асяроддзя трошачкі выйсці на пэўны момант. Капітан Поляк. Капітан. Ну так, гэта я не поляк, я капітан Поляк. Не, ну моя пазіцыя простая, усе беларусы павінны з'ехаць у Польшчу. Ну, на Беластокшчыну. І там асесці. Там акурат месца ўсім хопіць. Аддзяліцца, зрабіць сваю аўтаномію і Ну, там ужо ёсць аўтаномія. Да? Там ужо там беларуская мова ёсць. Не, ну я маю на ўвазе больш сур'ёзную аўтаномію, як у Аджарыі параўнанні з Грузіяй, тыпу, што у вас ёсць свой урад, там сваё вось гэта ўсё, свае законы, свае межы. Вось. Ну так, трэба такое княства літоўскае маленькае стварыць. Пераязджаем усе ў Беласток, тыпу, ну і бліжэйшыя там гарады з Беларусі, абвяшчаем незалежнасць і аб'ядноўваемся з Польшай у канфедэрацыю новую, вось гэты Polish Lithuanian Commonwealth, так бы мовіць. Вось, Ну, ёсць яшчэ атрымліваецца, вось глядзі, звычайна вось у Твітары кажуць, вось ліцвіністы хочуць захапіць Вільню, а ў нас тут атрымліваецца паланісты хочуць захапіць Беласток. Не, наадварот, трэба, каб Польшча прыяднала да сябе беларускія тэрыторыі. Я вось так лічу. БНР, Беластоцкая Народная Рэспубліка. Гэта ўжо не свяжо. Вось як план Б можна выкарыстаць Каларада. Вось у ЗША просто ўсім з'ебацца ў Каларада. Калурады. Так. Ладно, Вова, я прапаную ўжо скончваць на сёння нашу трагікамедыю. Ну мы скончым зараз. Ты пакуль трахаўся там з ОБС-ам і выводзіў, там яшчэ прайшло хвілінаў 10, так што... Просто у цябе ў Польшы як бы там колькі? 7 гадзін? У мяне як бы ўжо 11. 8. Ну, 8. Мне ўжо 11. Ось. Таму, я думаю, давайте, хлопцы, апошнія ваши геніальныя каментары, і мы будем скончваць. Беластоці діє Беластоцький відділ Союзу українців Підляшша, який організує уроки української мови у садках, школах і містах. Ну, у нас то паўсюль ёсць розныя рэчы, якія нешта арганізуюць. У нас і, тыпу, у Батумі ёсць увогуле беларускамоўная школка. Тыпу, таму... А, дарэчы, украінцаў неяк яны тут на пофіг, тыпу, такія чэлікі, яны просто да нас прыходзяць заўсёды. Там на столкі гуляць, яны да нас прыходзяць, там, тыпу, і ўсё такое. Неяк у іх тут не задалося. Ну, украінцаў няма як такой дыяспоры, у тым ліку ў Польшчы. У беларусаў просто больш такая, тыпу, я не ведаю, местачковасць, то бок яны вось сабраліся ў Батуме, тыпу, ёсць свае нейкія, назовем так, месцы сілы, дзе ўсе сядзяць, пердзяць, там, перагаворваюць, сруцца ўвесь час. Вось што сруцца, гэта просто ўвесь час абсалютна. Ось. І украінцы звычайна ось ходзяць да нас. Ну, вось да украінскай аўтаноміі ў Польшчы б не паставіліся добра. Там бы вам узгадалі ўсё, што вы нарабілі. Мазавецкі, сука, привет ад дзяцей. А я не бачу гэтае паведамленне. Чаму так? Мазавецкі, прывітанне ад дзяцей Пазняка. Нормально. Валынская аўтаномія. Так, ну... Асабліва вось людзі, якія жывуць на мяжы з Украінай, там
самые антиукраинские такие настрои. Українці мають діаспору організовану в Канаді, США і Латинській Америці. Ну, Ну гэта так. я не ведаю, магчыма, гэта так. Ось. Волынская У США аўтаномія. так. Волынская аўтаномія, блядь. Осуждаем, осуждаем. Волынская аўтаномія осуждаем. гэта павінна быць аўтаномія палякаў на тэрыторыі Украіны. Вось гэта я лічу правільна. Брат 2 показваюць украінскую мафію. Я не глядзеў ахахаха. брат 2 і брат 1 Я таксама. таксама. Я ўвогуле Я глядзеў брат амаль 1. ніколі не глядзеў расійскае кіно. Тыпу, вось, у мяне ёсць такі баг, што я, в прынцыпе, кіно не люблю, а расійскае, Ну так, блядь, ты я просто ўвогуле не лашок, гатовы глядзець. які нічога не глядзіць. Да, смак чыхуй. Які глядзіць толькі танцы анімешніцу Чия у гайна? інстаграме. Што? Што? Чыя гайнаўка? Гайнаўка гэта украінскае некае сяло? Я не ведаю, ўсё польскае насамрэч. Я вось так лічу маё меркаванне. Скажыце мне, калі ласка, чыя макеўка, хлопцы? Вось вы взялі б сабе макеўку назад? Трэба вам яно? Я думаю, палякі павінны забраць. Я думаю, туды з'едзе ўвесь кантынгент злодзеяў, хутчэй за ўсё. Ну слухай, адныя плюсы. Мінусы будуць. Ой, ладно. Добра, плюс 15 злотых, так, у мяне ўжо поўная картка гэтых. Калі хочаце заданаціць плюс Эндоскіх 15 грош. злотых, беларускіх бублей, расійскіх, не ведаю, ці там прыймаюць, амерыканскіх даляраў і іншых грошай, то ёсць спасылка ў апісанні. Спецыяльна для вас. Так. З базіраваным алертам. Капітан нешта даслаў на сервере у Дыскордзе. Я спадзяюся, ён даслаў, як яго пенетруюць. 105 лят неподлеглости Польски. Я не ведаю, что там внутри. Я боюсь такие виды открывать. Файлы смерти. Я верю во всю эту хуйню, так что... Давайте уже тогда скончивать, хлопчики и девчатки. Так, давайте. Мы сыходим, включим вам... что включить вам? Ну, давайте нашу, ту, что я выложил, эту песню. Подписывайтесь все на канал. Мне здається, я наоборот уже у всех заебала, треба новую ту поставить. А что включить? Что поставить? Гимн, БНР. Ну окей, ладно, добре. Все, усіх цілую, усім до побачення і доброї ночі. Давайте. Пакуль. Вытекшими мирами на вольний родний свой простор. Хай воля вічна буде з нами, а гвалту ми дамо отпор. Нехай живе могутний смілий наш білоруський вольний дух. Штандар наш червоно-белий, покрий собой народний рух. На бой за щастя і за волю народу славного свого. Браты терпели мы до боли, напоимся до одного. Ім'я і силу белоруса нехай
почує, його бачить той, хто сміє нам нести примуси і перше виключа набої. Брати, до щастя ми підходим, хай реміція ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. На бой за щастя і за волю народу славного свого. Брати, терпели мы до боли, напоимся до одного. Браты, терпели мы до боли, напоимся до одного. Брати, на щастя ми підходим, хай реміція ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. На бой за щастя і за волю народу славного свого. Брати, терпели ми до болі, напоимся до одного. Міняй силу білоруса, нехай почує, його бачить той, хто сміє нам нести примуси і перше виключа набої. Брати, до щастя ми підходим, хай реміція ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї. На бой за щастя і за волю народу славного свого. Брати, терпели ми до болі, напоимся до одного. Браты, терпели мы до боли, напоимся до одного. Браты, до щастя ми підходим, хай ром гримить ще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своєї.